Я не знаю, и я уже обновленный, и мне уже отмолено. Я не знаю, я не знаю. Тело твое можно забыть, а на тебе не спалить. Я не знаю, я не знаю. А вот коли я столбленный, верю, что мы покинули. Я не знаю, я не знаю. Чак. Раз, два, три. О, нават не злетел лук. Это что у нас сегодня за такий подарунок мне? Алсевич від Станочки. Прийшов по зову серця. Малайчина. Мені подобається, що твоє серце надіюся до тебе навіть сюди. Это кайф. Так. У мене сьогодні перша спроба одразу стрімити на дві платформи. Тому я зараз некілька хвилин буду займатися менеджментом і глядеть, чи все у нас отрималося. Зараз зайдемо на YouTube. Лол, заправди працює. Лол, заправди працює. Так, ніяк гук. Раз, два, три. Мне здається, що неблаго. Чекай. Лол. Я не ведаю, что она, типа, так треба, что я настолько тихо. Ці на ютубе. Давай на Twitch зайдем, поглядим. На Twitch. Она вот я ее выключим увогуле. Мой боский голосок. Не будет я выключим увогуле. Один боский голосок. Так, ну на Твичі усе цудовно. І давай глядеть YouTube. Я не сяджу 24/7 на Форчан, а здається наоборот. Здається, що менавіта стільки часу ти там і марнуєш. У мене сьогодні відео вийшло. Кайф, про що? Розповіді. Так, YouTube. Это стільки часу ти там і марнуєш. У мене сьогодні відео вийшло. Кайф, про що? Розповіді. Ну, ніяк не вельми громко на самой справі на Ютубі, але... У мене сьогодні відео вийшло. Кайф, але працює. Гэта галоўнае. Так, робім анонсик тады зараз от телегу. І го. Го спрабаваць. Сюди. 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 Ой, не сюди. Ой, сюди. Так, зараз я ще спозна. Треба нейкае гэтае паведамленне зрабіць. Такое кансістэнтнае, карацей, каб кожны час адно і тое ж выкарыстоўваць, а не друкаваць кожны раз спачатку, бо я нешта марную на гэта занадта шмат часу. Так, ёсць. Рассетку. І ўвогуле гэта можна загадзя рабіць, але я ж, канешне, нічога не зрабіў, бо я малайчына. На Форчан, на Твиче. А, цябе заклініла крышачку, ну, разумею. А гэта, пра што відэо распавядзі? Тысці мне рассетку суну. Першыню стрымім яшчэ і на YouTube. Суд, і мне яшчэ патрэбна спасылачка на YouTube моя, я таксама яе ў суполку закіну. І паглядзім, ці што, як будзе працаваць. А, тут, здаецца, на само відэо трэба зрабіць спасылку, так? Захаваць, дадаць, абагуліць. Ось ёсць. Капіяваць. Угу.
Що маркерів ніяких у Телеграму нема. Ні уродливих. Пробачте. Холера з ним, нехай таким буде. Інтерпункти мені ще потрібні. Інтерпункт. Цуд. Карацей, сьогодні ми будемо тестити нейросетку Suno, яка створює музику. Поглядім, що там у яє. Так, анонсик зробили, цудовно. Шалений зігзаг, вітаю. Ось, план у нас такий. Спочатку ми тестим, де тут моя криничка. Оп. Ось, ми тестим нейросетку Suno, яка створює музику. Я тут уже просто наклікав ніяких 2 треки, херабара отрималася, але усё ж таки. Suno — гэта на сённяшні дзень самы магутны інструмент стварання музла нейрагенераванага. На ім ужо зарабляюць вялікія грошы, там ёсць уже артысты і мільённікі, якія цалкам створаныя ў Suno. Вось, таму мы сёння яе паклікаем. Я набыў самую простую падпіску за $8. Калі гэта нешта будзе цікавае потым. Ну, там ёсць асноўны функцыянал за $8. Там ужо за 20 дадаецца студыя, у якой можна будзе зручна наразаць трэкі, і плюс уже пасля $20 можна будзе гэтыя трэкі выкарыстоўваць у Spotify, тыпу. Ну, я не планую, але увогуле. На сёння у нас план пазнаёміцца з інтэрфейсам, мы паклікаем, падурачымся, паднабіраем нейкія тэксты і паэксперыментуем са стылямі і, магчыма, потым пагуляем, калі нейкі час застанецца. Алсевіч Бро, пра 6-ю частку змрочных трендаў 4chan. Там я распавядаў, як 4chanцы знайшлі за 20 хвілін лагер паўстанцаў Сірыі, пра Джей Брауна, які пагражаў на 4chan, і што было 4chana ў маразілцы. Карацей, відэа цікавы, но ў мяне голас ніякую 18-гадового хлопца. Ну, голас — гэта справа нажыўная, браце. Усе мы, хто записываем відосы, спачатку размаўлялі так, што нам не падабалася. Па-першае, табе трэба звыкнуцца да свайго голасу. А па-другое, ну, мы ж нарабатваем усялякія там, як размаўляць, стыль, тэхніка і ўсё астатняе. Так, давайте яшчэ 2 хвілінчыкі пачакаем, можа падцягнецца, хто калі не, то не. Відос пагляджу потым. Так, тут усё працуе. Так, нам на дапамогу сёння прыйдзе. Блядь, гэта ж Spotify, не, я лепш закрою, бо мне ўжо нейкую трансляцыю прыляцела пра тое, што я там выкарыстоўваю аўтарскія правы, бла-бла-бла, мы вас не банім, але майце на ўвазе. Карацей, у нас таксама спампавана нейрасетка Cloud. У мяне яна яшчэ без падпіскі. Яна значна магутнейшая за GPT. Нават вось проста па стылістыкі адказаў. Яна такая проста душная, мне вельмі падабаецца. Але вельмі маленькія ліміты. Затое я закінуў проста інтэрфейс у Cloud. Вось так вось. Мы разгледзім увесь інтэрфейс, што тут нам... Давай адразу. Што ты робіш? Ось, Cloud я адразу давай налево скину. 1, 2, 3, голос ёсць. Все налево скину. І мы будзем вось так разгледжваць кожны элемент і будзем нешта эксперыментаваць. Паляцелі. Інтэрфейс Suno версія 5.5. Разбор па элементах. Давайте ось так буду рабіць, каб таксама было цікава. Можа, ціха музычку паставім. Пакуль вучымся. Я закрыл уже, ну ничего страшного. На скриншоте Advanced режим генерации. Разбираю слева направо, сверху вниз. Левая панель, панель генерации. Simple Advanced Sound. Давай глядеть. Simple Advanced Sound. Sound — это Create Short Samples, Effects Loop and One Shots. О, слухайте, я, до речі, гэтага не ведаў. Suno можа генераваць яшчэ і гукі. Чаму я гэта не ведаў? Маля, так мне, можа, не патрэбная ўжо падпіска будзе на Epidemic Sound за 300 евро в год. Вось. Так. Боже, і тут гэтае гаўно. Ну, вітаю, магільшчык, то так. Я, карацей, на днях выправіў памылкі ў прэв'ю відосаў змрочных трэдаў 4chan. Я хочу зрабіць 17 частак, Алсевіч, ты просто шалёны. Ну і сумняваюсь, што буду шукаць у інтэрнэце змрочныя трэды.
17 частак, матка боска. Ну, слухай, ты просто будеш беларускі амбасадор Фурчана. Табе потым возьмуць ва ўсе іх арганізацыі. І што, нічога не дадуць, блядь. Вось, карацей, я толькі што даведаўся, што мы можам генераваць тут. Давай згенеруем нешта. Describe the sound you want. Блядь, нам трэба будзе перакладчык. Я ж доўбень у гэтым. Я ж доўбень у ангельскай. Давай з беларускай на ангельскую. Ну, да, напрыклад. Павольны вуш. Без... наадварот, з эфектам рэверу. Напрыканцы якога гучыць, я не ведаю, гучыць разбітае шкло і гуч і напрыканцы гучная кропля вады. Давайте, напрыклад, такі гук. Гэта 3 розныя гукі у адзін. Паглядзім, як яно зладзіць. Магчыма, я не буду плаціць больш 300 еўра на год за гэтую, за Epidemic Sound. Бо гэта халера пакуль значна больш танная. Давайте паглядзім, што будзе за Create. Пакуль. Так, ну я бачу, што... вось, усё, пайшло. Нават 2 ён адразу генерацыі робіць. Я, дарэчы, ўжо паэксперыментаваў, просто напісаў праз ChatGPT нейкі, хер вы зразумей, просто промпт, пра тое, тыпу там нейкая слабая доля, яшчэ нешта, 100 BPM, і просто тыпу пост нейкі спрабаваўся. Вось што атрымалася. Я не рабіў даволі падрабязны промпт, таму у нас... Не могу сказаць, што вельмі цікавая музыка, але на самой справе, вось менавіта з гэтага трэку я б некалькі кавалкаў выдраў бы для нейкай сваёй працы. Ёсць пытаннячкі са слабой долей, бо ён зрабіў такі цікавы грув, але, ну, не, ён быў проста ў прамую бочку лепіць усё ж такі. Затое бас вельмі сімпатычны на самой справе. Нейкі казантып. Вельмі цікавы бас вось у гэтым кавалку, мне ён падабаецца, таму што тут увесь такі саунд, ён лайтовы даволі, але бас гучыць літаральна як з 2010 года бас-гітарныя партыі металкора. Вось гэта. Вось гэта вось мне вельмі падабаецца. Ну, прычым мы гэта выпадкова дабіліся, таму мы пісалі, дарэчы, перкусів слаб Guitar Hits, і нешта тут увогуле не слэп, але, ну, цікава. Вось далей уже нейкая халера будзе. І вось другі на той же самы промпт, амаль там крышачку не змянілі. Вось такі варыянт атрымаўся. Мы взяли тыя ж самыя тэматычныя, то есть, то бок мы взяли той же самы настрой, але крышачку інтэнсіўнасці паменшылі. Спадар Алексей з Темнага лесу адразу просто праз ChatGPT рабіў. Што ты маеш на ўвазе, промпты? Мы таксама так будзем. Вось тут такое просто фончик. Вось тут нейкі постпанк. Мне не вельмі падабаецца вось гэты сінт, які на версіі ляжыць. Ён прикольны, але вось яго куды-небудзь запхаць паглыбей, каб ён просто там адбірачкі рабіў. Карацей, не вельмі цікава. Вось, давайте глядзець, што ў нас атрымалася па гуку. Мы паспрабавалі згенераваць... Ну, я сёння знайшоў яшчэ змрочныя трэды, таму яшчэ нешта будзе 17 частак. Ну, ты шалёны, красавчык.
Так. Такі увогуле, ну, ChatGPT гэта лепшая нейрасетка для промптаў. Ёсць, ну, вось я зараз яшчэ Cloud дастаў для сябе, але ён занадта, сука, дарагі і вельмі дрэнныя ліміты. Ну, то бок, мы вось гэтага дыялогу, я думаю, што мы яшчэ 2 паведамлення яму напішам. І ўсё, адразу адляціць. Прычым нават калі на падпісцы за $20 проста, ну, нейкую працу з ім зрабіць будзе вельмі складана. Ён патрабуе дарагой падпіскі. З чатам GPT гэта лепей, там за $20 можна ўвесь дзень з ім вельмі інтэнсіўна працаваць. Вось, але самі промпты так, мы будзем складаць праз нейронкі. Я ўжо карацей, зараз да гэтага дойдзем, але я ўжо прыкладна разумею, што мы будзем рабіць. Вось. Мы робім вуфер. Бля, я не паглядзеў, што ён вуш пераклаў як вуфер. Ну, давайте паглядзім, што атрымалася. І не халеры. Увогуле не тое, што мы хацелі. Давай зараз паправім вуфер. Я не ведаю, што такое вуфер. Whoosh. Whoosh with a reverb effect, ending with the sound of broken glass and a loud drop of water. Вось так гучыць, не бяды. Паглядзім, ці пакуль гэты інструмент не вельмі добра працуе, ці слова вуфер збіла з панталыку гэтага нашага. Так. Усё, ты зрабіў ужо? Не, гэта ўжо тое, што... Не, чакай, гэта новы. Ну, давай. Ну, вось, дарэчы, ён зараз зрабіў... Я разумею, як ён запхаў... Ну, мне пакуль не падабаецца. Ну, дарэчы, ён тут drop of water намазаў на разбітае шкло і атрымалася нейкае... Ну, такое. Давай просто з broken glass зробім і паглядзім, што будзе. Галоўнае зараз ліміты не вытраціць усе на херабару. Апошні раз спрабуем і ідзем ужо просто ў музыку генерацыю. Зараз у нас просто slow whoosh effect with reverb and broken glass. Broken glass ён увогуле рашыў не выкарыстоўваць, вырашыў. Давай без слова ending with the sound of broken glass. Так, яшчэ будзе відеопоўны разброчных трэдаў форчан, там будзе зборнік усіх частак. Так, я думаю, зрабіць 7 частку па дліне, там будзе 5 тэм. Кайф? Не, з гукамі халера поўная. Так, чакай, добра, а ты саунд разумееш, што такое sound the broken glass? Я не вельмі разумею. Ага. Я думаю, што ў яго пытаннячкі з разбітым шклом. Гэта дзіўна на самой справе, але, ну, я разумею, што згенераваць, магчыма, такі гук і складана. Окей, тады мы паспрабуем... Чакай. Можна неяк забраць той промпт, які мы ўжо выкарыстоўвалі? Reuse prompt ёсць такое. Цудоўна. Што ты робіш? Не сюды. Вось сюды мне трэба. Sound. The slow whoosh with a reverb effect ending with нехай будзе loud drop of water. Паглядзім. Advanced option, дарэчы. Type one shot loop BPM K. Што такое K? Musical K of the sound. Я не ведаю, што гэта.
М. Вот. Давай просто Loud Drop of Water поглядим. До речі, мне вушы таксама не вельмі падабаюцца, бо яны такія крыху брудныя. Не вельмі такі гладзенькі гук, а вуш, ну гэта самая база для проста відэамантажа. І калі ён зараз з вушамі не можа зладзіць, то я думаю, што... Блядь, што там за лазеры на фоне? Гэта смешна. Халера, карацей. Гэта мы ўсё выдаляем. Где тут? Чик, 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 чик. Эрор, у сенсі эрор. Якіх эрораў? Так, добра, гукі пакуль нам не даспадобы. Ось, усё, гэтая песня пакуль не застануцца. Мне падабаецца бас-партыя ў першай версіі. Так, добра, паляцелі вучыць далей. Advanced, поўны кантроль. Асобна лірыка, асобна стылі, дадатковыя параметры, менавіта гэты рэжым на скриншоце. Мы ў Advanced. Лірыкс, поле для тэксту. Сюды ідзе тэкст песні са структурай. Лірыкс, а структура? Не бачу ніякай структуры. Суна чытае разметку раздзелаў у квадратных дужках, дзе як пісаць. Ага. Структура раздзелу абавязковая, без яе мадэль сама вырашае, дзе версус, дзе прыпеў. Лірыка мае прамы ўплыў на інтанацыю, рытм і эмацыйны малюнак вакала. Калі пакінуць пустым інструментал. Прыклад промпту, давайте глядзець. Карацей, у квадратных дужках мы пішам інтра, куплеты, перад прыпеў, куплет, перад прыпеў, брыдж і аўтро. Прычым пад гэтым частка пад квадратнымі дужкамі, ёсць яшчэ і круглыя, тыпу spoken low і fade guitar only. Тыпу канец, можна задаваць такую вось стылістыку. Тэгі, якія разумее Суна. Верс, хорус, брыдж, аўтро, інтро, прехорус, хук, брик, instrumental, spoken, adlib, fade out. Дужкі ўнутры тэксту, дырэктывы для выканання. Whispered, screamed, harmonized, repeat 3 times. Окей, гэта цікава. Я думаю, што знойдзем нейкі ўсраты беларускі тэкст. Я не думаю, што мы будзем браць вершы беларускія, бо гэта, тыпу, крыху крынж. Я вельмі люблю беларускую паэзію, але мне занадта... Я не люблю, калі яе чытаюць на занадта складаным твары. Таму мы возьмем нешта смешнае, будзем панкаваць сёння. І ўсё. Так, зараз гарбатку пролью. Так. Стайл з поля стылю. Давай глядзець. О, тут уже да халеры ўсяго ёсць. Што вось гэта за кнопка? Яна мёртвая ўсюды. Добра. Гэта што? Гэта тыпу... Разумею. Гэта ён адразу прапановвае тут некалькі стыляў, і іх можна вось так рэрайціць. Гэта Personalized Magic Wand. А тут можна адаптаваць тэкст праз нейронку. Тэксты і нейронка пакуль не вельмі добра працуюць. Добра, стыль. Гэта галоўны музычны промпт. Суна апрацоўвае яго як набор тэкстаў дэскрыптараў. Парадак слоў мае значэнне. Першыя тэгі важнейшыя. Што важнейшае? На скриншоце бачна сімфонік металкор, биг бэс, регі дансхол, бугі-вугі і поп-лаціна. Відавочна тэкставы набор без когерентнай мэты. Структура эфектыўнага промпту стылю. Жанр, субжанр, інструменты, тэмп энергія, настрой атмасфера, вакал. Прыклады. Лоу-фай, хіп-хоп, меланхолія. Гэта лоу-фай, хіп-хоп, меланхолік, джазі хортс, вініл кракл, софт драм, muted трампт, рейні найт атмосфер,
Інтроспектив, female voice hums. Не ведаю, що hums такое. Постпанк. Ось, постпанк, я думаю, що ми нейкі зробимо сьогодні. Постпанк, Dark Wave. Слухай, ну де постпанк, а де Dark Wave? Мне что, він так занадто близько їх наблизив. Хотя, добре, поглядим. Reverb Heavy Guitar, окей. Можна яшчэ падпісаць Distortion, але калі Distortion занадта шмат накінуць, ён можа пераўтварыць все гэта такі вельмі брудны панк. Лепей таксама вініла нейкага напішем. Driving Bass Line, Cold Synth Pads, Minimal Drum. Baritone Male Vocals. Ну, я б не сказав, що баритон менавіта нам патрэбны. Ну, добра. Joy Division Influence. Окей. Tension і No Resolution. Кінематографічний оркестр. Cinematic Orchestra. Epic. String Swell. Не ведаю, що такое Swell. French Horn. Dramatic Percussion. Hans Zimmer Style. Ну, ось я думаю, що калі выкарыстоўваць... Мне здаецца, што калі выкарыстоўваць стылёвыя, занадта паказваць вядомае нешта, вось тыпу Joy Division ці Hans Zimmer, то ну а ты адразу зробіш нешта кшталту такой жа групы, то бок яна забярэ нейкія рэчы, якія вельмі характэрныя для гэтай групы, і это адразу будзе ну такое. Просто па матывах тыпу. Окей. No vocals, tension building, 120 BPM. Інді-электронны грув. Блізкі да таго, што на скриншоце ў генерацыях. Dark, Indie-Electronic, Syncoped Off-Beat Guitar, Percussion Slap Bass, Broken Groove, 100 BPM Minor K, Night Drive Atmosphere, Lo-Fi Texture, Male, Whisper Vocals. Чаго пазбякаць? Супярэчлівых спалучэнняў без мэты, рэгіе плюс металкор, мадэль будзе вагацца. Бля, я б рэгіе металкор паслухаў бы. Абстрактных ацэначных сноў, beautiful, amazing, perfect, нічога не дадуць. Што цікава, калі толькі Midjourney, калі толькі набрала сваю вось гэтую папулярнасць, першую, калі яна была самай магутнай сеткай для генерацыі гэтых выяў. Гэтыя словы ўсе няблага парсіліся, то бок я не ведаю, гэта яны выпадкова зрабілі, ці там такая тэкставая мадэля была, якая правільна іх парсіла, ці яны зрабілі гэта накіравана, бо людзі разумелі, што карыстач будзе пісаць менавіта такія словы, але ўсе вось гэтыя beautiful, perfect і гэтак далей, яны сапраўды мянялі, вельмі магутна мянялі вынікавую генерацыю, і менавіта ў бок вось нейкіх і канвенцыйных прыкладаў прыгажосці і гэтак далей. Карацей, цікава. Раней гэта вельмі працавала. Ну, але гэта і працавала ў выявах. Занадта доўгіх радкоў без структуры. 200 сімвалаў пачынаюць губляцца. Окей, тут будуць даволі кароткія прампты. Ну тыпу гэта ён нам па факце і напісаў уже промпт пад вось гэтае поле. А мы зараз і паспрабуем нешта з вось гэтага зрабіць і паслухаем. More options. Схаваная секцыя. Тэгі знаходзяцца там. Што тут у нас ёсць? Паказвай. Exclude styles. Exclude, гэта ж, здаецца, выключыць, правильно? Exclude. Гэта не можна забараніць яму нейкія стылі. Цікава. Вокал gender, male, female. Lyrics mode, manual. Што гэта значыць? Choose how to control lyrics, write manually, of use AI prompt. Мы можам і тэкст тут проста стварыць. Матка, батка. Окей. Гэта бяда. Weirdness. Weirdness гэта ж тыпу дзіўнасць, не? Што гэта значыць? Дзівацтва. Turn it up for wild and expected results. Бля, мне падабаецца, што тут ёсць рэгулятар, які можа, тыпу, рэгулятар хаоса. Просто, тыпу, хаціце страннага музла? Вось даляпіце на сотку. Мы паспрабуем гэта зрабіць, окей. Style influence. Turn it up to match your style description. То бок я магу напісаць тут нейкі стыль і сам сабе знізіць прыярытэт гэтага стылю, тыпу рабі ўсё сам? У чым сэнс? Окей, так, ну song title зразумела. Давай глядзець, што там далей. Save, зразумела. Правая панель Workspace, бібліятэка генерацыі, фільтры, сартаванне.
Галоўнае, чаго не відаць на скриншоце. Instrumental toggle у simple рэжыму. Пры пустым полі lyrics суна аўтаматычна генеруе вакал, калі стыль мае вакальны характар. Каб гэтага пазбегнуць або пакінуць поле пустым, задаць instrumental на vocals у styles або выкарыстаць адпаведны тумблер. Тумблер мы ўжо бачылі. Окей. Ну што, давайте паспрабуем. Які ўзяць тэкст? Можа, бля, мемы ў беларускіх амаль няма вось менавіта такіх, якія з відэа просто стрэлілі б. Можа, якое выказванне ў каго смешнае было? Зараз. Па-па-па-па-па, я хачу нейкі беларускі тэкст. Што нам можа быць патрэбна для гэтага? Угу. Нават нічога ў галаву не ідзе, гэта нейкая ганьба. Добра, давай паспрабуем спачатку тое, што нам прапанаваў Cloud. Давай паспрабуем постпанк зрабіць. Styles. Давай Joy Division выключым, мне не падабаецца гэты кавалак. Давай Style Influence, давай 75 поставім. Я не ведаю, ці трэба ўвогуле гэта чапаць рэгулятор. Але так, выключыць. Што выключыць? Hard. Давай выключым Hard. Выключым Hardcore. А то мне здаецца, праз перагружаную гітару і драйвін баслайн ён можа наляпіць зараз нейкага бруду. Ну, давай паслухаем. Instrumental vocal напішем. Ой, просто instrumental напишем. Instrumental, no vocal. Давай послухаем, що у нас атрымаецца. Цікава, калі вы, ну, я ведаю, што калі ў гэтым інструменце пакапацца, можна рабіць уже такую якасную музыку, якую і асабліва без вакалу ты хер уже адлічыш, што гэта не нейронка. Мне просто падабаецца перспектыва таго, што можна будзе сабе нарабіць мінусаў пад відосы, пад стрымы і просто, блядь, не заёбвацца з гэтымі ліцэнзіямі. Не заёбвацца, што недзе ў цябе там нешта не праплаціўся гэты эпідэмік. Просто ляпіць гэтае музло і не хвалявацца. А ёсць нейкая статус прагрэсу? Пакуль няма. Окей, чакаем. Базальт Чоер ён назваў наш трек. Зараз паслухаем, што атрымаецца. А чаму я вось гэта не выдалю? Гэта халера і гэта халера. А можна ўжо? О, лол, пока яны генеруюцца, іх ужо можна слухаць. Такі любы постпанк.
бяды, не бяды, што тут значна хутчэй. Мне не падабаецца, чаму... Што я наляпіў? Lyrics мод, аўто, мануал. Мне не падабаецца, чаму, тыпу, ён вырашыў, што добрая ідэя музыку мне запхаць сюды. Ой, слова. Я ж не прасіў музыку. Баслайн, пады, драми. Бля, я дурень. Все, няма питання, як побрали. Все, я сам написав это. Давай створим зараз без вокалу. Я сам написал у стилях, что баритон. Я, до речі, не ведал, что вось такий голос гэта баритон. Я думал, что баритон гэта больше, если такое высокое. То есть этот трек мне подобается больше. Такие вельми базованы, но постпанк. Добре, нам треба зараз текст і будемо спробувати розкидати стейки. Мені подобається, я такое слухаю. Окей, мы зараз зрабілі... Давай вось гэту. Ну, вось, дарэчы, вось такое музло дакладна ўжо чалавек не адлічыць нейронная нація. Ну, вось гэта дакладна ўжо проста звычайны, зусім звычайны постпанк у нас. А вось тут. Нешта вышэй. Нешта здаецца, а я б выстаўляў BPM нейкі? А у нас тут няма BPM, цікава. Окей. Я думаю, что я потом вось таких песен штук 20 нагенерую з меншым BPM, і просто буду сабе под відосы подставлять, і все, і не буду парыцца, заўсёды будзе нейкі прыятны гук. Окей, давайте, що мы возьмем? Які тэкст? Зараз подумаем. Я ведаю, які возьмем. Помогу. Со мной по-беларуску. У Евгении Янішчыц ёсць цудоўны тэкст пра «Гавары са мной по-беларуску». Ён мне вельмі падабаецца. Яго вельмі файна маляваны у тыктоку прачытаў просто так павольна, вельмі так прыгожа, цудоўна. Але ўсе тыя, хто потым таксама намагаліся чытаць яго, я за любую творчасць, кожнаму мне просто не падабаецца. А я не кажу, што так не трэба рабіць. Ну, яны чыталі проста яго занадта «Гавары са мной па-беларуску». Ну, занадта вось шмат гэтай экспрэсіі, дзе яна не патрэбная. Таму зараз мы будзем гэта выпраўляць. Давай, глядзець. Захоп экрану. Мы таксама зробім з гэтага постпанк. Я спадзяюся, я нікога там не пакрыўджу ніякую аўтарку за тое, што мы гэта выкарысталі. Но мы не будзем гэтую песню нідзе посціць, таму мы проста яе зараз патэсцім. Ну, калі пакрыўдзіцца, то будзем выбачацца, што рабіць. Так. У нас ёсць. Вось так давай. Мы гэта ўсё скапіруем зараз. Ставім сюды. Давай, аутро. Аутро. Ой, аутро гэта ж пасля, блядь, дурань. Інтро.
А давай ведаеш, што я зраблю, каб вось так зробім. Адразу падпішам, што калі б там нехта потым паглядзець відэа і скажа, што я краду вершы, то не. Вось так. Я аўтарка цудоўнага вершу. Вось. Інтро. Інтро падумаем, тут напішам нейкі стыль. Вось, дарэчы, я ж зразумеў толькі зараз, ну я ведаю, што ён з беларускім не вельмі ладзіць, але, блядь, гэта я ведаю, што на мовах славянскіх ёсць нейкая нейрасетка, якая плюс-мінус няблага генеруе тэкст, але я не ведаю, ці працуе Суна вось так. І, ну, паслухаем зараз. Будзем ведаць, як Суна спраўляецца з тэкстам. Я, дарэчы, думаю, што... Чакай, Клауд. Я буду выкарыстоўваць тэксты на беларускай мове. Я ведаю, што у генератыўных мадэляў ёсць праблемы з беларускім вымаўленнем, таму што ты параіш, каб пазбегнуць лексічных і інтанацыйных памылак у генерацыі. Магчыма, ёптаць, магчыма, ёсць спосабы ставіць націск у словах ці нешта іншае. Давай паглядзім, што там Клауд параіць на гэты конт. Праблема рэальная і шматузроўневая. Разбіраю па слаях. Чаму Суна блытаецца з беларускім? Суна трэніраваўся пераважна на ангельскім і буйных еўрапейскіх мовах. Беларуская ў трэніровачных дадзеных прадстаўлена мінімальна. Да таго ж часта блытаецца з расейскай. Яны графічна падобныя. Вынік. Мадэль чытае беларускі тэкст як дэфектную рускую. Сукі. І прымяняе рускую фанетычную мадэль. Ну вось гэта вельмі шкада. Так, я чуў нейкія генерацыі з тэкстам, і там вось гэта че мягка. Канкрэтныя праблемы. У нескладовай чытаецца няправільна або ігнаруецца. Дж-дз. Афрыкаты не распазнаюцца як адзіны гук. Аканне. Мадэль не ведае, дзе О вымаўляецца як А. Націск. Адвольны або мадэль не мае беларускай, бо мадэль не мае беларускай акцэнтуальнай мадэлі. І мякказычных недакладная. Метады кампенсацыі. Фанетычны запіс лацінкай найбольш надзельны. Ого! Вось гэтага я на самой справе не думаў. Замест кірылічнага тэксту пішаш фанетычную транскрыпцыю, блізкую да таго, як Суна інтэрпрэтуе лацінскія літары. Мадэль значна лепей апрацоўвае лацінку, бо мае вялікі ангельскі і еўрапейскі корпус. Гэта цікава, дарэчы, зараз спрабуем. Зробім на кірыліцы і зробім на лацінке. Прынцып. Пішаш так, каб англамоўная ТТС-логіка вымавіла гэта блізка да беларускага гучання. Прыклад. Над ракою туман сцелецца, фанетыка. Над ракою туман стрэліцца. Я думаю, што гэта будзе смешна. Арыгінал. Я іду праз поле ўночы, фанетка. Я іду праз поле ўночы. You know? Слабы бок. Губляецца арфаграфічная ідэнтычнасць тэксту, і калі важна захоўваць кірыліцу, не падыходзіць. Ну, тыпу, напляваць, гэта ж не прэзентацыйная, гэта ж інструмент проста. Расстаноўка націску праз дублікацыю галоснай. Суна і падобныя мадэлі часам рэагуюць на падоўжаную галосную як на націскную. Метад ненадзейны, але часткова працуе. Над ракою туман сцелецца. Я іду праз поле ўначы. Смешна. Я паслухаў такую песню. Я іду праз поле ўначы. Альтэрнатыва. Вялікая літара на націскнай галоснай. Ну, вось гэта лагічна. Гэта мы будзем спрабаваць. Гэта дакументаваная практыка ў супольнасці Суна. Reddit, Discord. Вынік непрадказальны, але часта лепшы за нічога. Окей, карацей, у нас ёсць два метады. Гэта першае напісаць лацінкай. Другое, гэта вялікія літары. Замена праблемных графем на фанетычна блізкія. Праблемны элемент унескладовая. Замена на W або U. G на G. Афрыкат. Дз на дз. Ну, такіх, гэта ж не замена, гэта ж так і будзе напісана. Я не разумею сэнс гэтага тлумачэння. Е пасля зычных. Е. Йоц. Ага, я зразумеў.
Змешаны падыход, практычны кампраміс. Пакідаеш кірыліцу? Не, пакідаць кірыліцу мы не будзем. Прыклады. Стыляваныя дырэктывы ў поле styles. Дадай у style prompt Belarusian... Як ты напісаў? А, не, ўсё правільна, Belarusian. Залазно Belarusian. Чакай. Belarusian folk influence. Що такое influence? Пробачце мяне, я дурнаваты. Уплыў, окей. Belarusian folk influence, Slavic phonetics. Ну, вось Slavic phonetics гэта вельмі размытая халера, бо ну, у нас свая фонетыка, у украінцаў яна зусім іншая, у расейцаў яна ўвогуле трэцяя. А там балгарская і астатнія мовы таксама вельмі па-свойму ўсё вымаўляюць. Melancholic vocal... Сука! Чаму, блядь, калі Belarusian адразу меланхолік, суки? Якога хера? Блядь, мне не падабаецца тое, як нейронкі бачаць беларускі культурны код. Ну, яны правільна бачаць, мне гэта і не падабаецца. Сабакі. Careful, Careful, гэта што? Гэта ж тыпу... Чакай, гэта ж нейкі пяшчотны, не? Асцярожны. Сука. Не, ну вось гэта мем просто. Меланхалічны вакал, стараннае вымаўленне. Careful, гэта тыпу стараннае. Окей. Цікава. Slow lyrical delivery. Гэта тыпу што значае? Тыпу павольна вымаўляць? Павольная лірычная падача. Delivery, окей. Careful pronunciation і slow lyrical delivery знішаюць тэмп вакалу. Мадэль робіць менш памылак пры павольным выкананні. Окей. Агульная рэкамендацыя па прыярытэце. Лацінская фанетычная транскрыпцыя. Гэта максімальны кантроль, але трудазатратна. Браце, ты будзеш для мяне рабіць гэтую транскрыпцыю, таму ніякіх затрат. Вялікая літара пры націскных галосных. Хуткі метод часткова эфектыўны. Окей. Замена ўнескладовая. Окей. Павольны тэмп, акустычны жанр. Окей. Добра, мы зараз тады гэты тэкст адаптуем. Мы раскідаем па яму ўсё гэта, а потым перакінем у нейронку і паспрабуем зрабіць з гэтага лацінку. Intro. Дарэчы, я не чытаў ніколі цалкам версію гэтага верша, бо я адсюль заўсёды пачынаў. Давай вось гэта мы назначым прыпевам. Давай мы вось так зробім. Тыпу, вось гэтыя два радкі забярэм на прэ-прыпеў, а вось гэта зробім прыпевам. Хорус же прыпеў, так? Ці як? Патлумачыце, калі ласачка мне. Хор. Ага. Хорус гэта хор, блядь, лагічна. А прэ-хорус? Я шо, хворы? Ці шо? Типа прэ-хор, блядь. Что такое? Перад прыпеў. Ну, значыць, я ўсё правільна казаў. Тады хорус. Хорус. Што з гэтага, нагадайце мне, калі ласка, запеў? Верс, окей. Давай тады вось гэта назначаем верс 1. Верс 1. Прэ-хорус, хорус. Вось тут будзе верс 2. І давай назначым яшчэ адзін раз хорус. Вось так. А брыджы, гэта што такое ўвогуле? Брыдж? Ой, я не назначыў тут. Давай вось гэта будзе прыпеў. Адразу гэта ён перайдзе ў брыдж. Я не буду занадта запарвацца з тым, што тут, дзе тут ёсць. У сэнсе, ну, тут можна гэты тэкст красіва раскідаць на песню, але мы зараз проста паслухаем, як гэта атрымаецца з беларускай мовай. Давай гэта будзе брыдж, зноў хорус. Покажи, як ты тут зрабіў.
Давай мы гэта скапіруем. Мне падабаецца сэнс. Атмасферы гітар фейдин. Верс. Прехорус, хорус. Верс 2. Прехорус, хорус, бридж і аутро. Давай мы зробім яшчэ аутро пасля другога прыпеву. І на аутро таксама паўтарым гэтую строчку. Мы зробім вось гэта то, што будзе на аутро whispered, тыпу шэптам. Скрымт зробім над бридж, няхай ён будзе такі інтэнсіўны. Спукін. Що такое спукін? Спукін я ведаю толькі спукін Scary Skeletons. Спукін Scary Skeletons. Не, там не той сэнс быў. Размоўная? Не трэба. Адліп, фейдаут. І давай фейдаут таксама. А чакай, ты тут фейдаут дадаваў кудысьці? Давай вось гэта просто скапіруем. Угу. Ёсць. Так, што мы атрымалі? Мы чакаем, што наш цудоўны верш Евгенія Янічыц зараз пераўтварыцца на нешта постпанкавае. Такое трагічнае крышачку. Атмасферы гітар фейдин. Гэта будзе доўгі прыпеў на 6 радкоў, потым на 2 прехорус, хорус, потым вось гэта. Окей, давай вось так і пакінем. Мы зробім версію з кірыліцай. Паляцеў. І давай перарабі мне гэты промпт з улікам усіх твоих парад про латинку. З улікам усіх твоих парад про латинку. Вялікія літары і замены гукаў. Галоўна, каб мне зараз лімітаў хапіла. Бо я уже занадта шмат з ім размаўляю. Давай поўную лацінскую транслітарацыю. Транслітарую па наступных прынцыпах. Націскная галосная вялікая літара, У не складовая ў W, G будзе на Дж, Дз на адпаведная, Ч, Ш, Ш, Ч, окей, Ж, Ц. Е ў пачатку склада у Е будзе пісацца, каб вось гэта... А пасля зыч... Е, ага, я зразумеў, пасля зычных проста Е. Ё будзе як Ё, Ю як Ю. А вялікія літары працуюць. Ну вось глядзі, ён мне параіў зараз, што мы можам... Вось мы будзем эксперыментаваць. Вось мы ўзялі гэты верш. У яго ёсць парады, што можна перавесці ўсё ў лацінку, каб больш было падобнае да беларускага вымаўлення. Плюс на націскі цябе, слоты, абвяшчаць... Ну, карацей, ён зрабіў зараз вялікія літары, і мы таксама гэта запхаем. Давай будзем ісці паступова. Вось у нас ужо атрымалася першыя дзве песні, якія мы пісалі менавіта на кірыліцы. Давай слухаць, што будзе па мове. Бяда зараз будзе з вымаўленнем. Я не змяніў уже, здаецца, гэту. Но вакал я тут пакінуў, блядь. Будзе слоту абвяшчаць прагноз. Ну, тут ужо ча мягка. Ліст тобою учыніць ператруску.
Мені подобається вокал, який він зробив зараз. Песней, что расчулила до слез. Короче, тут вельми буде російське вимовлення. Я приму тебе по-белоруску. Давайте доприбила до слуху. Краю бесславённого дачка. Дачка. Дякую лёсу, маю не ў нагрузку. Зорны крыж Мацея, бурачка. Ты во мне признаешь белоруску. 100 разов шукай другой красы. Зрозумела. Я нават гэта адразу ў мінус. Тут што будзе? Лишь с тобой учинить ператруску. Тое ж самае. Окей, гэта халера. Давай. Мы крышачку вось тут. Давай вярнем вось той мужчынскі вакал, які ў нас атрымліваўся ў папярэдніх генерацыях, бо вось гэты жаночы, вось гэты з паветра. Гэта проста дичка нейкая. Вось барытон, мейл, вакал. Так, кірыліца дакладна не варыянт. Зараз будзем глядзець, што нам прапанаваў Клауд. Вось, ён нам зрабіў на лацінке і зрабіў з націскамі. Давай глядзець. Ёсць. Барытон, мейл, вакал. Тут мы, здаецца, больш нічога не мяняем. Давай генераваць. Чакай, ён там яшчэ прапаноўваў поўная транслітарацыя ў лацінку змешана кірыліца лацінцы. Гэта два розныя падыходы з рознымі вынікамі. Поўная лацінка максімальны кантроль вымаўлення, але суна можа страціць славянскі характар вакалу і спяваць з англійскім акцэнтам. Кірыліца з карэкцыямі захоўвае славянскую фанетычную мадэль, але менш прадказальная па націску. Давай яшчэ кірыліца з карэкцыямі. Слухай, пакуль хапае лімітаў, ну я думаю, што гэта ўжо наша апошняя генерацыя. Менавіта ў Клаудзе, потым перайдзем у ChatGPT. На ChatGPT у мяне падпіска, так што... Мне здаецца, у мяне на вуліцы нехта дзярэцца. Б'ецца. Так. Што ён зрабіў? Ён таксама зрабіў вялікія літары. Будзе слоту абвяшчаць прагноз. Ну, прагноз, ён прачытае, хутчэй за ўсё суна. Лістабой учыніць ператруску. Песняй, што расчуліла да слёз. Я прыму цябе па-беларуску. Так ты проста ж, тыпу... Ну ён «з» на «с» ўсюды памяняў, каб гучала больш вось пад нашыя гукі. Не ўсюды, а не вось такія, гэта вось нагрузку ён зрабіў праз «с». Зорны крыж Мацея Бурачка. У нескладовай ён на W змяніў. Мне здаецца, кагосьці пиздзяць у мяне на вуліцы. Я не ведаю, вам чутна ці не чутна, але... Так, добра, давай закидваем сюды таксама гэтую генерацыю. Create. Давай слухаць, што вось тут атрымалася. Вось гэта тое, што мы зараз слухаем, гэта Barley Rust Cathedral. Што? Ты ўпэўнены, што менавіта гэта я хацеў? Тут у нас, карацей, праз лацінку напісан тэкст. Давайте слухаць. Barley Rust Cathedral вырашыў назваць. Ну там праз лацінку, там нешта распарсіў. Будзе слоты абвяшчаць прагноз. Ну вельмі мяккае «ч». Ліст тобой учыніць ператруску. Песнай, што расчуліла да слёз. Я прыму цябе па
беларуску. Беларуску, не будзем даслухаць гэтую херню. А ведаеш, што ён там яшчэ раіў? Вось гэта дадаць у стайл промпт. Давай яго далепім. Беларус. Ай, смешна. Беларус. Ты хто? Я Беларус. Беларус. На хвіліночку. Давай гэта мінус адразу. Ну, я думаю, што тут усё ад тэкста ў тэкст нічога не памяняецца. Обвешать прогноз. Шац. С тобой учинить спирать русскую. Песня, что расшулила до слез. Я приму тебя по-белоруску. Беларуску. Нахер. Так, гэта у нас уже зноў на кірыліцы, але з вялікімі літарамі, і там некалькі літар заменены. Ну, карацей, мы дакладна не абыдзем зараз пытання з вось гэтым Ч. Мы ў адным праекце працуем над галасавым дапаможнікам на беларускай мове таксама, і там увогуле ёсць у Беларусі некалькі паблікаў энтузіастаў, якія займаюцца падобнымі мэтамі, падобнымі праблемамі. І вось зараз усе глядзяць, што з бігтэху можна выцаганіць і як навучыць вось гэтым Ч. То бок гэта такая праблема менавіта нашага адсутнасці беларускага навучання і вельмі вось гэтай характэрнай Ч цвёрдай беларускай мовы. Нават адпаведнікаў не маю ні ў якіх мовах, каб падпіздзіць. Вось. Ну, давай слухаць, што тут з кірыліцай атрымалася. Будь за слоту обвещать прогноз. Мы докладно не пробьем. Лист с тобой учинить перед русскую. Песней, что расчулила до слез. Я приму тебе по-белоруску. Где у нас тут нескладовая будет? Вот тут чка не вывез. Маю не нагрузку. Зорный крыш Матея Бурачка. Аж калі не патрэбна, і он, блядь, робіць цвёрдую. Чакай, прослухаў. Ты во мне. А ён просто проігнараваў. Знаешь белоруску. Давай вось тут. Шукай другой красы. Дарэчы, ён другой прачытаў правільна. Што? Ці мне падалося? Беларуску. На халеры ён так інтэнсіўна раве. Гэта ж все-таки постпанк. Шукай другой красы. Ну, ён так, типу, гэкает, але на памежжы. То бок, калі, ну, просто праслухацца, то можна пачуць і гэ. І, дарэчы, вось тут W спрацавала. Вы чуеце? Ты во мне прызнаеш беларуску. Мне вельмі не падабаецца, як ён стылістычна гэта зрабіў. Гэта бок, ну, атрымаўся не постпанк, а просто звычайная, ну, такая зусім поп-рокавая песня, зусім звычайная, у стылістыкі постпанку. Слухай, працуе. Ён не спрацаваў у нескладовае вось тут. Ты ўва мне прызнаеш беларуску. Ну-ка яшчэ раз. Маю не нагрузку. Вось тут праз радок. Зорный крыш Матея Бурачка. Ты во мне. Ну, ён намагаецца там, ён няма вось такога, што ўва мне. Ты ўва мне. Няма акцэнту, не. Ты во мне. Ну, больш ва, канешне. Але ў прыпеве зладзіў. Карацей, ну, так для вузкіх варыянтаў гэта можа быць. Другой красы. А тем более, что свет давно не узкий. Дыхали ты Вот такая экспрессия тут. родный сын. Говори со мной по-белоруску. По-беларуску ён даволі няблага прачытаў.
То бок такія наши акценты. А вось давай с апострофом подслухаем вар'ят, там будзе ў наступным радку. Можна запарыцца, канешне, і знайсці нейкі тэкст, дзе не будзе вось гэтых шмат просто падбіваць. Час вар'ят, шалёнае таксі. Так, вар'ят няблага, а вось... Я просто чаго на пост зараз? Час вар'ят. Вось час ён зноў чытае, але у мяне ёсць ідэя. Час вар'ят, шалёнае таксі. Мне здаецца, ці ён вар'ят вельмі няблага прачытаў. Час вар'ят. Слухай, ён вельмі не бяды чытае вар'ят. А калі мы пасля шыпячых, пасля чэ налепім апострафаў? Ён, магчыма, канешне, тады прачытае абвяшчаць, вось такую паузу, магчыма, зробіць. Але хто мы такія, каб гэта не праверыць? Ну-ка сюды. Зараз я наляплю гэтых апострафаў. Абвяшчаць. Дзе там моя беларуская? Вось. Прагноз лістабой учыніць ператруску, песней, што расчуліла да слёз. Я прыму цябе. Цябе ён неяк чытаў таксама дзіўна. Ладно, не зараз. Краю без слаў... Слухай, вельмі складана чытаць, калі вось так націскі выдзелены, складана чытаць тэксты. Тыпу такі глядзіш, нешта не зыходзіцца ў галаве. Дзякуй лёсу, маю не ў нагрузку. Зорны крыж Мацея. Вось Мацея ён неяк Мацея чытаў. Мацея. Давай паспрабуем тут... Давай мы тут... Мы ж можам тэкст мяняць як хацім, правильно? Давай мы паспрабуем запхаць сюды мяккі знак Мацея, каб ён прачытаў, і пра падвоеную С зробім. Вось тут будзе два аднолькавых радкі. Паслухаем, як нейронка справіцца з гэтым і з гэтым. Ты ува мне прызнаеш беларуску. Давай не будзем так шмат генераваць. Вось, я думаю, мы вось столькі зробім. Нам хопіць гэтага для эксперыментаў. Яшчэ раз, будзе слоту абвяшчаць прагноз, лістабой учыніць. Ну, ён там няблага прачытаў. Ну, як яго, блядь, прачытаеш інакш, нешта я таксама ўжо затраіў. Песней, што расчуліла да слёз, я прыму цябе па-беларуску. Краю бесслаўёнага дачка. Дзякуй. Дз ён вельмі... Такое, можа падвоіць тут з... Ну, яшчэ раз паслухаем потым. А не, давай адразу паслухаем, чаго я... Якім там радку? Ага, вось недзе тут. Песней, што расчу. Краю бесслаўёнага дачка. Шыка, вось тут яшчэ. Дзякуй лёсу. Ну, дзякуй, не бяды. Слухай, а мы, магчыма, ну, паколькі... Я ведаю, што мы зробім. Вось у нас тут ёсць некалькі вось гэтых чэ. Вось у нас ёсць першае чэ, мы тут зробім апостраф, а вось пасля гэтага паспрабуем цвёрды знак з расейскай паставіць. Ці, блядь, расейская. Вось, расчуліла будзе. Я прыму абе... Не, цябе не трэба. Краю бесслаўёнага дачка. Вось пасля дачка дакладна, паміж двухзычных дакладна, мне здаецца, мы можам паспрабаваць зацвярдзіць чэ. Не каб не дачка, а дачка. Но ён можа цвёрды знак злічыць проста як паузу, і тады ён прачытае дачка. Ну, паглядзім. Зорны крыж Мацея, брачка, мацька. Давай генераваць. А пакуль паслухаем другую версію, якую мы яшчэ не слухалі. Але будзе, мне здаецца, тое ж самае. Увогуле, ён кожны раз, калі робіць две генерацыі, мне здаецца, ён асобна генеруе тэкст, менавіта вакал. Вокал, ну, один у один просто у обедзевых песнях и просто поверху обмазывая крыху стилистично розным узлом. Так, пробачьте хвилиночку, мне тут поведомление написали, зараз я.
Так, вяртаемся. Давай дослухаюсь. Я заўсёды да постпанку ставіўся няблага, але пасля таго, як у Сталкера запхалі прыкладна 100 песен вось такого стылю, боже, я улюбіўся ўдвоє. Обвящать прогноз. А до речі, ні, ось тут другая С інтонація. тобой учинить спиратруску. Песни, что расчулила до Пісні, слез. нібито пісні. Я приму тебе, Мені подобається. по что песни, что Нібито ён так вымаўляе песняй. Занадта шмат мяккасці вось у гэта. расчулила до слез. Я приму тебе по-белоруску. Краю без Халера. Нахер. Гэта таксама выдаляем. Гэта нам все зараз не патрэбна. А што гэта было? А базальт-хор таксама выдаляем. Хаця можна было і не выдаляць, можна ж было вяртацца потым параўноўваць. Але пляваць. Давай. Так, што мы зрабілі? Мы зрабілі апостроф і мы зрабілі цвёрды знак з якай расійскай. З націскамі, до речі, неблага. То бок такія словы, якія не адпаведнікі расійскай, ўсё роўна ставіць нібыта. То бок з націскамі няма пытання. Вось менавіта наше вымаўленне. Мы соберемся беларускай супольнасцю, навучым нейкую лексічную мадэль размаўляць і ўжо долучимся до цивилизации. Буду слоту обвящать прогноз. С тобой Абвяшчаць. Ён, карацей, ён пачаў успрымаць гэта як розныя словы. Абвяшчаць. буду слоту обвящать прогноз. Абвяшчаць. С тобой учинить спиратруску. Песня, что расчулила до слез. Все равно чую. Я приму тебе по-белоруску. Краю без слою нагодочка. Дякую лёсу, маю не в нагрузку. Зорный крыж Мацея бурочка. Зорный крыж Мацея бурочка. Чека. А чаму я, да рэчы, не запхаў сюда ў чека нічога? Па-першае, мне падабаецца, што вось мы два радкі зрабілі, і ён такі перайшоў на такі брыджавую тэму. Гэта прыкольнае стылістычнае рашэнне. Слухай, адрозніваецца, вось вельмі адрозніваецца падвоенае «ц» і праз мяккі знак. Маю не в нагрузку. Зорный крыж Мацея бурочка. «Ц». Зорный крыж Мацея бурочка. Бля, нібыта вось Мацея зараз, не гучыць. Зорный крыж Мацея бурочка. Зорный крыж Мацея бурочка. Вось Мацея мне падабаецца, як ён зараз кажа. Мацея, ён жа проста генеруе проста гукі глядзіць, і цалкам «ц», памякчэнне і «е». Мацея. Окей, давай я буду неяк сабе пазначаць. Зараз, хвилинка. Я буду пазначаць, што працуе. Зорны крыж Мацея бурачка. Што такое? Мы робім зараз апорны канспект, я эксперыментую з нейрасеткай Суна, мы робім апорны канспект тых лайфхакаў, якія дапамагаюць нам дабіцца больш ладнага беларускага вымаўлення. У гэтай нейрасетцы я буду проста ў цябе записываць тое, што у нас атрымалася, потым ты мне аддаш гэта канспектам для майго паста ў Telegram. А чаго я адразу не гэта не сказаў? Першае, што ў нас атрымалася, гэта, напрыклад, у імя Мацей. Не, вось гэта мы проста зараз выдалім. Для майго. Зараз, нічога страшнага. Вось тут я дапішу рукамі. Вось тут атрымалася дабіцца карэктнага гучання слова Мацея. Як карэктнага.
Нармалёвага. Фіксую назіранне дакладных бескажэнняў у фармаце прыдатным для далейшага канспекту, божухна. Лайфхак номер 1. Контроль націску праз графічнае выдзяленне. Гэта не націск, да похеру. Зорны крыж Мацея Бурачка. Нейрасетка Суна карэктна вымаўляе імя Мацея. Не, тут просто пазнач гэты пункт. Тут тое, што мы мяккі знак запхалі паміж перад С і перад Е і пасля С, і атрымалася Мацея правільна вымавіць. Усё. Так, ідзем далей. Зорный крыж Мацея Бурачка, зорный крыж Мацея Бурачка, ты во мне признаешь белоруску. Окей. Таксама другім пунктам запішы, што на пачатку слова, калі унескладовае мяняецца на W, то атрымліваецца даволі падобны да праўды варыянт. Окей. Давай дослухаем. 100 разов шукай другой красы. Да на халеры ты равеш, так давайте позначым адразу, каб ён не равеў. Чакай. Пеасе фул. Закалябаўраўсці. Песе фул. А вось гуд. Як трывога па... Трывога. Яна ангельская. Ага, ёсць. Давай вось тут будзе трывожна. Мне падабаюцца такія трывожныя брыджыкі. Так, давайте начка напхаем сюды. Мы спачатку поставім цвёрды знак. Вось тут мы падвойную зрабім. Падвойную, а на трэцюю мы зробім праз апостроф. Вось, у нас будзе тры варыянты. Цвёрды знак, падвоеная Ч. Ч, ну ён хутчэй за ўсё просто неяк дзіўна прачытае Ч. І апостроф. Но апострофа ён таксама Бурачка хутчэй за ўсё прачытае. Ч. Ну так, ён мне, Клауд, гэта прапановаў. А, ты маеш на ўвазе, каб запхаць зараз у кірыліцу гэтую? Слухай, давай. З чаго мне вушы адыходзіць? А давай я сапраўды паспрабую яшчэ зрабіць радочак з... Давай просто вось напхаем для гэтага Бурачка. Каб ён зразумеў, што гэта лацінская менавіта. Бурачка. Давай вялікім зробім, каб самім пазначыць. Карацей, у нас ёсць варыянты з цвёрдым знакам, з падвоенай, з апострофам, эксперыменты. Ну так, будзем выцягваць з гэтай сабакі, блядь, каб навучыўся размаўляць на нармалёвай мове, а то, блядь, навучылі нейкай халеры. Мне тут зараз ябацца з усім гэтым. Будзем вучыць. Выцеснім з яго ўсё, што можна. Вось, у нас ёсць 4 варыянты. У нескладовай мне падабаецца, што працуе. Што мы зараз яшчэ дададзім? Пакуль нічога, давай вось паслухаем гэты варыянт, пакуль ён няхай генеруецца, а мы паслухаем вось гэты яшчэ. Ён кожны раз генеруе проста 2 песні. Слоту обвящать прогноз. Цішэй. Слоту будет слоту обвящать. Слухай, вось у гэтым выпадку папярэдняй песні зусім дрэнна. Чакай, мы ў якой зараз песні? Мы вось гэтай. Вось тут было. Учинить ператруску. Вось тут ён разбіў на 2 словы, на 2 словы, і атрымалася, што атрымалася. А вось тут ён нібыта, ну, амаль... Вось напрыканцы гэтага гука у яго атрымліваецца именно вот такое кароткае «я»,
Абвяшчай, вось недзе, паколькі гэта генератыўная мадэль, і яна не вельмі па-чалавечаму вымаўляе, і вось там чутно, што хвост нібыта ад я ўзяты. Але пачатак, ну, я ж не ёбнуўся. Працуеш, не? Будзе слоту абвяшчаць Слухай, ну працуе. прогноз. Працуе. Окей. З тобой Чакай, а што мы тут зрабілі? Апостраф. Таксама пазнач, што апостраф пасля літары Ч, ча, не заўсёды, але ў нейкіх выпадках дазваляе дабіцца вымаўлення беларускага цвёртага Ч. Бля, гэта блядская... Таксама тут я на беларускай размаўляю з ім зараз, а ён на расейскую ўсё транслітаруе, атрымліваецца проста нейкі пасля інсультны тэкст, блядь. Усё, галоўнае, што ён пазначыў. Так, давай даслухаем. А вот Чі, кстати, прачытаў зараз горш. Вось тут у мінулыя разы не было пытанняў з «ы», а вось у гэты раз ёсць. Ініць, учініць у яго атрымалася. З тобой учиніць ператруску песняй, што расчуліла да слёз. Вось у яго атрымалася адзін раз, ён, здаецца, усю ману змарнаваў, і далей усё проста... Окей, мы гэтае пакінем, давай мы тут... Першы з... Я не памятаю, з паспяховымі гукамі. Давай будзем вось так проста пазначаць, каб потым можна было нейкае саммары зрабіць другі з паспяховымі гукамі. А вось тут было Ч на пачатку. Окей. Чык, чык. Давайте так, новае. Вось тут мы напхалі вось гэтых варыянтаў Ч. Карацей, я думаю, што ў нас сёння задача прабіцца спраз вось гэтае блядскае Ч расейскае і атрымаць нармалёвае, такое мужыцкае беларускае Ч. Вось. Давай, паехалі. О, тут павыць крышку вырашыў. А, я peaceful напісаў. О, верс. Голос, до речі, один і той же стає. Ну, може, у нейких у будучині поекспериментуємо з голосом. Може, йому можна додавати нейкі ще варіанти. Але ось генерацію в генерацію один і той же. Просто ось гэты баритон. Будзе слоту абвяшчаць прогноз. Знову розбив на 2. З тобою чиніць ператруску. Чинить не беды. Песня, што расчуліла да слёз. Расчулила. Чувається, що ось нібито як француз такий розчулила, чулила, не чулила, а чулила. Ну, але хоча б гучить не м'яко. Уже, на мой погляд, криху перемога. Давай ще раз послухаємо. Вяшчаць прогноз. З тобою чиніць ператруску. Песня, што расчуліла да слёз. Ну, я прыму цябе па-беларуску. Краю бесславёнага дачка. Дачка, твердый знак не допомог. Такой лёсу маю не ў нагрузку. Поехали. Зорны крыж Мацея бурачка. Так, ладно, не? Зорны крыж Мацея бурачка. Вось мяккі знак. Ой, як мне падабаецца, як гучыць вось гэтая Мацея, вось вельмі правільна. Зорны крыж Мацея бурачка. Зорны крыж Мацея бурачка. Буря, ён прачытаў нібыта такое мяккае ря зрабіў, але вось падвоенае Ч гучыць больш падобна да праўды. Яшчэ раз. Зорны крыж Мацея бурачка. Зорны крыж Мацея бурачка. Вось калі б ён тут ря не прачытаў, бурачка, ну, чка не бяды атрымалася. Зорны крыж Мацея бурачка. Зорны крыж Мацея бурачка. Зорны крыж Мацея бурачка. Зорны крыж Мацея бурачка.
Просто цка. Чакай, блядь, я ж чаму я напісаў на польскі? Я ў цябе скапіраваў, але не тое скапіраваў, я скапіраваў з літарай Z, а трэба ж было, гэта ж Ч, мы ж не на польскай пішам. Гэта я ўжо затупіў. Ну добра, давай мы тады... Чакай, мы вернем, як каб было вось так, і просто дададзім яшчэ адзін варыянт. Вось, каб у нас было больш натыўна перад вачыма. Давай яшчэ раз увесь кавалак. Пав'яна гадачка, дзякуй лёсу маю не ў нагрузку. Зорны крыж Мацея бурачка, Мінус дакладна. зорны крыж Мацея бурачка, Вось тут. зорны крыж Мацея бурачка, зорны крыж Мацея бурачка. Ты во мне прызнаеш беларуску. 100 разоў шукай другой красы. Давай яшчэ нешта будзем адначасова думаць з другой. Другой ён чытае. Друге. Ну, калі мяккі знак напіхаць, ён прачытае як Е. Другой. Гх можа быць. Другой. А калі мы просто замест Г запхнем Х, тут жа з-за таго, што выкарыстоўваюцца нейкія вакальныя тэхнікі, то бок гэта спевы, другой. Ну, мне здаецца, занадта будзе без Г, вось гэтага. Другой. Добра, давай мы таксама тут напхаем яшчэ два варыянты. Мы тут ГХ поставим, а вось тут ХГ. То бок у нас будзе просто другой, будзе другой праз літару Х, будзе праз ГХ і будзе праз ХГ. Бля, затраіў. ГХ, ГХ, ХГ. Вось так мы літары ставілі, у нас будзе таксама 4 радкі, будзем параўноўваць. Давай яшчэ раз. Шукай другой красы. А як Суна успрымае слова peaceful? Вось так? Вось гэта peaceful, типа, для яго? Peaceful. Я не хочу, каб ты равеў. Можаш просто размаўляць са мной по-беларуску. Quiet. Бля, 3 раскладкі на кампе, гэта просто... Блядь, як цудоўна быць ангельскамоўным чалавекам. Я ўпэўнены, што яны нават не ведаюць, што такое, блядь, пераключэнне нейкай раскладкі дзікай. Так, добра. Давай, пакуль генеруецца, паслухаем яшчэ вось гэтую версію. Ці мы яе зараз слухалі? Ёсць указальныя поспехі. Прогноз лист тобой учинить перотруску. Песни, что расчулила до слез. Я приму тебе по-белоруску. Краю бесслоеного дачка. Дякую лес маю не у нагрузку. Ну давай. Зорный крыж Мацея бурачка. Зовсім не, очень плохо. Зорный крыж Мацея бурачка. Зноў я вось гэта блядская. Ну, карацей. Гэта не цікавы варыянт. Давай вось гэта наступны слухаць. Зараз, можа, стыль памяняем, бо мне ўжо гэты постпанк адзін і той жа ўжо надаеў. Давай ісці па радках і просто адразу нешта будзе. А можа без інтра? На халеры я гэта інтра генерую, просто токены марную, на што. Але, здаецца, калі яго не будзе, ён сам уставіць. Будзе слоту абвяшчаць прогноз. Ну, такое.
Ліс тобою чинить ператроску. Учыніц. Вось ён зараз прачытаў учыніц. Блядь, адразу раз, ну карацей, ён кожны раз. Угу. Цікаво. Песни, что расчулила до слез. Вельмі расійскай мовы. Я приму тебе по-белоруску. Краю бессловёнага дачка. Вельмі мякка. Давай адразу гэта дачекай справім, бо яшчэ ніколі яго не атрымалася. Давай вось трычы адсюды бахнем, я не ведаю ўжо, што, блядь, з ім рабіць. Чого спочатку? Дзякуй лёсу маю не ў нагрузку. Так, ляцелі. Зорны крыж Мацея бурачка. Ну, вось Мацея не так ужо дрэнна зараз гуляе. Зорны крыж Мацея бурачка. Вось мінулым разам падвойнае Ч вельмі добра чыталася, зараз мякка вельмі прачытаў. Але Мацея ўсё яшчэ вось пра карацею. Хаця б адзін гук мы знайшлі, як генераваць на беларускай. Ужо не бяды. Трэці. Зорны крыж Мацея бурачка. Зусім мякка. Зорны крыж Мацея бурачка. Яшчэ прачытаў. Зорны крыж Мацея бурачка. Зноў мякка. Ты во мне признаешь белоруску. Ну давай яшчэ паслухаем. 100 разоў шукай другой красы. Ты, сабака, здзекуешся з мяне? Ён зараз другой прачытаў літаральна. Другой. Ты во мне признаешь белоруску. 100 разоў шукай другой красы. Ён проста чыста зараз вымавіў другой. І вось гэта менавіта той радок, дзе проста г стаіць. Расейская, блядь. Вось псіна. Ну давай астатні. 100 разоў шукай другой красы. Другой не варыянт, зусім дрэнна. 100 разоў шукай другой красы. Другой таксама. Другой. 100 разоў шукай другой красы. Другой. Мне падабаецца, што зараз мы напісалі 4 варыянты вымаўлення. Другой, то бок адзін арыгінальны, які павінен быў быць з памылкай, і 3, якія я разлічваў, што ён зробіць, ну, можа, нешта падобнае да нашай мовы. У выніку, усе 3 варыянты, якія мы згенеравалі, не працуюць, а працуе той варыянт, у якім не было пазнак, каб ён зрабіў нешта падобнае да беларускай мовы. Гэта як разумець? І я вызываю паліцыю. Я не згодны. А тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, гавары са мной па-беларуску. Вельмі файна. Ну, тут і няма складаных гукаў, але ну, вось гавары са мной па-беларуску, ён вельмі файна вымаўляе, мне падабаецца. Ды калі ты не бязродны сын. Вось бязродны, там крышачку мяккасцю з таксама... А як па-расейску? Безродны? Ну, то павінна на самой справе быць. Бязродны, я разумею, чаму ён так робіць, окей. Бязродны, тут нібыта. Што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын. Ну, з-за такое нейкае проста бруднае атрымалася. Я думаю, што проста гэта ўжо памылка генерацыі. А вось наступны радок вельмі файна вымаўляе, няма складаных гукаў, і, ну, на самой справе гучыць ок. І зноў, што цікава, мы дадалі у стайліш промпт вось гэты ўплыў тыпу беларускага, як я там, Belarusian folk influence. І тыпу, ну, я разумею, што там гэтага фолку не вельмі шмат у яго ў базах, і, ну, ён не асабліва павінен адтуда літру Г гэтую забраць, бо Belarusian folk уплыў, гэта можа нейкія, ну, вось нашы этнічныя матывы, дуда, там нейкая характэрная для струнных штукаў. Вось, але, ну, ён зараз чамусьці пачаў больш вымаўляць Г.
правільна вымаўляць. Прычым, ну, вось у тых момантах, дзе мы не рабілі ніякіх пазнак. Не, вітаначкі, тры гэтых, адзін лол, другі, я бачу, што там нехта за галаву трымаецца. Ну, вось мы таксама тут трымаемся, намагаемся нешта атрымаць файнага ад ангельскамоўнай гэтай суно, пакуль атрымліваецца, пашанцавала. Ну, слухай, вось, ну, чамусьці не толькі шансу... Ну, яно вось тут недзе прачытала Г Нармалёва і зараз прачытала Г Нармалёва. Ну вось, у нашых гэтых эксперыментах я ж таксама прачытаў Г правільна. Гэта як, блядь, разумець? Сто разоў шукай другой красы. Ну, вось гэтае можна выдаляць, яны не працуюць. А тым больш, што свет даўно не вузкі. Дарэчы, ён вось тут у нескладовае прачытаў правільна. Можа, мы яго зараз навучым? Можа, ён там гэта, ведаеце, першы, хто пачаў генераваць нешта на беларускай, ён паляцеў адразу на сервера, такі, блядь, што за літары, блядь, як іх вымаўляць? І хуценька там сам навучыўся, і нешта ў яго атрымлівацца стала. Карацей, вось тут у нас даволі няблага працуе на вось замена на W, і атрымліваецца блізкая да таго, што я хачу. Гук. І вось ён тут зараз даўно прачытаў правільна. Даўно. Але яшчэ раз. Ой, красы. 100 разоў шукай другой красы. 100 разоў шукай другой красы. А тым больш, што свет даўно не вузкі. Даўно. Ну, не бяды, даўно. Такое «в» кароткае атрымліваецца, мне падабаецца. Ды калі Давайте яшчэ раз апостроф паслухаем вось условие вар'ят. Говори со мной по-белоруску. Гэта інтэрнет. Шалёная Так. час, вар'ят. Шалёное таксі. Ну вось вар'ят не бяды чытае. Вар'ят. Трэба нейкае слова доўгае, дзе ёсць апостроф і шмат складаў, каб праверыць. Бо ён, здаецца, я не разумею, ён проста ўлічвае вось гэты апостроф як літару, то бок ён лічыць гэта як адно слово. Проста ў вар'ят працуе, але ў нас ён таксама... Калі ў версіі было слова «абвяшчаць», у якім мы напісалі апостроф, каб больш цвёрдай зрабіць «ч», ён прачытаў як два розных словы, то бок ён зрабіў розныя націскі. Вар'ят. А тут ўсё правільна, то бок слова гучыць адным, тыпу вар'ят. Няма вось гэтага вар-ят. Вар'ят. Цікава. Давай я напишу стайл просто... Няхай, блядь, вывозіць, чаго мы. Беларусіан лангуаге. Мазафака. Час, вар'ят. Шалёное таксі. Толькі ўсё ж. Ну вось тут он у прачытаў як у не ўсё, а усё. Вось тут уже... Час. Тут яшчэ вось гэтая пауза непатрэбная зусім перад словам. І акцэнт змазаўся. Вар'ят. Шалёное Давай адразу вось тут заменім у на W. Нескладовае. таксі. Толькі ўсё ж не мыслю я аб спуску. Окей, давай что... Што мы ж зробім яшчэ? Давай, а мы які зараз слухалі? Вось гэта. Окей. Што вы там мне пішаце ўсе зараз? Усе нешта актываваліся, калі я стрымлю. О, у Рудзі новы відос выйшаў. Я думаю, што пасля генерацыі пойдзем глядзець кантрабандна, пойдзем глядзець Рудзі. Тых, у каго няма доступу да патрыёна, ўсё. З вами Машнінскі пірат, і мы будзем глядзець пірацку Рудзі сёння. Вось, давайте яшчэ тут некалькі хвілін патыкаемся.
Так, що ми маємо? Буде слоту обвящать. Ну давай. Бля, я буду биться до апошняга. Давай 5-6 сюди бахнем, мені похеру, як ти гэта будеш читати. Давай. Гэта так само пакінем, там ёсць нейкія цікавыя рашэння. Херово, што яно не паказальнае. Вось то бок, ну, цалкам у любой мове ты можаш любое слово вымавіць крышачку па-рознаму, з рознымі акцэнтамі. Але калі ўсе акцэнты падыходзяць да тваёй мовы, ну, напрыклад, да расейскай, то ну, ты на гэта не звяртаеш увагі, просто табе там ці падабаецца, ці не. А ў нас просто вось ёсць некалькі вось гэтых патэрнаў з ангельскай, ці з расейскай, ці з любой іншай мовы, якой валодае Суна. Ёсць некаторыя патэрны, якія нам падыходзяць да беларускага вымаўлення, нейкія не. І нам вось прыходзіцца надеяцца на тое, спадзявацца на тое, што атрымаецца тое, што патрэбна. Там я ведаю, што на больш дарагой падпіскі праз студыю можна ўжо кавалкамі рэзаць і падчышчаць, то бок, ну вось нагенераваць гэты тэкст. І кавалкамі потым яго неяк вычышчаць, але ну хутчэй будзе ўжо запісаць просто вакал паверх, знайсці вакаліста нейкага. Давай глядзець, што тут атрымалася. Нават нейкія карцінкі генерую, я не заўважу. Крыжы. А, ну зорны крыж, окей. Гэта лагічна. Слухай, я толькі зараз зразумеў. Дзе я тут гэта бачу? Чакай, да мяне толькі зараз дайшло. Voice. Personas are now voice. Record or upload your voice and use it to create anything. Ёптыть! Сюды. Як запісаць зараз? Voice. А што запішам? Рекорд. Трэба нейкі тэкст знайсці. Па-па-па-па-па. Я прачытаю просто каменты з чату, і ўсё, няхай ён. Так, I understand. Рекорд. Вітаю, на 4chan было усякае. Спадар Алексей з цёмнага лесу адразу проста праз чат GPT рабіў. Ну, я сёння знайшоў яшчэ змрочныя трэды, таму ёсць шанец, што будзе 17 частак. Так. Так яшчэ будзе відэа, поўны разбор змрочных трэдаў 4chan. Там будзе зборнік. Так, я думаю, зрабіць 7-ю частку больш доўгай. Там будзе 5 тэм. А гэта павышае шанец, што відэа поўны разбор змрочных трэдаў 4chan. Ну, гэта не точна. Я не записываў, блядь, яшчэ раз. Карацей, я зараз запишу свой голас. Па-першае, паспрабуем, як ён яго інтэрпрэтуе. Я нешта на 30 секунд начытаю. Мне спадалося, што я просто націснуў. Вось, і я якраз прачытаю вось каменты Алсевіча. Тут шмат гукаў Ч. Магчыма, ён падсасе ад мяне вось гэтую манеру і нешта атрымаецца. Дазволіць. 1, 2, 3. Вітаю, на 4chan было усякае. Спадар Алексей з цёмнага лесу адразу проста праз чат GPT рабіў. Ну, я сёння знайшоў яшчэ змрочныя трэды, таму ёсць шанец, што будзе 17 частак. Так. Так яшчэ будзе відэа поўны разбор змрочных трэдаў 4chan, там будзе зборнік усіх частак. Так, я думаю, зрабіць 7-ю частку падлінней, там будзе 5 тэм. А гэта павышае шанец, што відэа поўны разбор змрочных трэдаў 4chan, ну гэта не точна. Будзе ісці гадзіну. А вялікія літары працуюць? Ч. Эксперыменты пашанцавала. Доня. Вось сапраўды не пагэкаў. Ну давай. 1, 2, 3. Вітаю, на 4chan было усякае. Чаго ж ты так дрэнна гук запісаў мне? Ну хер з табой. Давай яшчэ раз. Нагэкаць трэба нешта. Вітаю, на 4chan было усякае. Спадар Алексей з цёмнага лесу адразу проста праз чат GPT рабіў. Ну, я сёння знайшоў яшчэ змрочныя трэды, таму ёсць шанец, што будзе 17 частак. Так яшчэ будзе відэа поўны разбор змрочных трэдаў 4chan, там будзе зборнік усіх частак. Так, я думаю, зрабіць 7-ю частку больш доўгай, там будзе 5 тэм. А гэта павышае шанец, што поўны разбор змрочных трэдаў 4chan будзе ісці гадзіну. Г. Ганьба, гвалт, горад, геалакацыя,
голуб, громадство, громадянин, гектар. Гектар! We just need to verify. Sound waves dance softly through the quiet night sky. Sound waves? Що відбувається? А ёсць нейкая іншая мова? А, ой, можна нешта на расійскай прачытаць. Read this out loud. Песни звучат у сэрцы і душы всегда. Я зараз буду яго наёбваць крыху. Песни звучат в сэрцы і душы всегда. Всегда. It didn't sound like the phrase. Please more clearly. Да іди нахер, мне не трэба more clearly. Добра, яшчэ раз. Пение вясёлага хору напаўняе сэрца радасцю. Сука, не, ён не хоча, ён разумее, што я нешта не тое кажу. Ну добра, давай. Try again. Звуки и мелодии наполняют сердце радостью и светом. Псина, блядь. Ну да, добра. А чаго так доўга verifying your voice? Ты не можаш распарсіць раз, два, три, 8 слоў? Ну, давай пачакаем, паглядзім, што будзе. О, got it. Окей. How would you describe your singing? Да завали, beginner. Сэн. Сейф. Просто, калі ласачка, пусці мяне ў працу. My voice. Усё, давай глядзець, што атрымалася, мне нават цікава. Давай, create. А вось гэта мы ўжо паслухалі? Не, вось гэта мы яшчэ два кавалкі не паслухалі. Давай пакуль гэта паслухаем. Мы там нешта мянялі? Ча-ча. Ну, короче, шмат літарча не выручаюць. Лист тобой учениц Вератруску. Ну, мягко ча прочитал. Песней, что расчулила до слез. Не понимаю. Я приму тебе по-белоруску. Краю без слов нагадачка. Ён вырашыў змагацца з адной маёй зброяй. Ну давай, поехали. 5 варыянтаў. Як ты зараз іх прачытаеш? Зорный крыж Мацея, бурачка. Зорный крыж Мацея, бурачка. Во. Зорный крыж Мацея, бурачка. Не. Зорный крыж Мацея, бурачка. Не. Зорный крыж Мацея, бурачка. О. Ты во мне. Слухай, на самой справе ён зараз двоечы зладзіў. Першае, вось гэты варыянт з падвойнай чэ. Ну вось ён раз на раз не выходзіць, але часткова атрымліваецца. І выпадкова прачытаў лацінскую чэ неблага. Яшчэ раз. Дзякуй лёсу, маю дню нагрузку. Зорный крыж Мацея, бурачка. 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 Вось тут вось вельмі добра атрымалася такой чк. Вось менавіта як трэба. Зорный крыж Мацея, бурачка. Зорный крыж Мацея, бурачка. Зорный крыж Мацея, бурачка. Вось просто вельмі мне падабаецца. Лацінская спрацавала. Пазнач сабе, што замена кірылічнай «ч» на лацінскую «ч» з двух літар «c» and «h»
Часам таксама няблага працуе, калі пасля гэтага чэ ідзе зычная. Пау. Ну, давай яшчэ даслухаем хорус, і потым пойдзем уже з маім голасам слухаць, што будзе. Ты во мне признаешь белоруску. 100 разов шукай другой красы. Зноў другой. Ён чытае, літаральна чытае так. А тым больш, што свет давно не узкі. Ды калі ты не бязродны сын, гавары са Зараз мной, родны сын. вось ён тут зараз прачытаў гавары. Працей проста як фартане няма нейкага такога адпаведнага ўплыву. Можна без прозвішча? Час варыят, шалёнае таксі. Ну, варыянт ён няблага чытае слова, мне падабаецца кожны раз. Толькі всё ж А вось тут W як В прачытаў. не мыслю я аб спуску. Окей, давай, пайшлі сюды. Руску краю без слав'ёнага дач. Нормально. Я не так чытаў гэты тэкст, што такое? Ай, трэба будзе потым нейкі чыставік зрабіць. Можа зараз пра то, што у мяне гук ідзе ў кампрэсар OBS-кі, і там, здаецца, таму так дрэнна і запісалася, і мяне дрэнна пачуў. Я думаю, што я потым пасля па-за стрымом зраблю чысты запіс голасу. І скормім яго, і нешта наступным стрымам яшчэ паэксперыментуем там. Я, здаецца, ўсё ж такі набуду сабе на месяц студыю. І, ну, паколупаемся, чаго не. Мне падабаецца, я так стрымы пачынаць буду. Бум-бум-бум-бум. Кайф. Будзе злото абвяшчаць прагнозцы, з табой учыніць перад руску. Я гэта просто такі чалавек уяўляецца адразу такі кіцель на голае цела, просто такая фуражка нямецкая, просто такі йоу. Бля, мне вельмі падабаецца. Песняй, што расчуліла да слёз, я прыму цябе па-беларуску, краю без слав'ёнага дачка. Дзякуй лёсу маю, не ў нагрузку. Зорны крыж Мацея, бурачка. Зорны крыж Мацея, бурачка. Зорны крыж Мацея, бурачка. Зорны крыж Мацея, бурачка. Зорны крыж Мацея, бурашка. Што вы ўвогуле Вам не прачытаў? прызнаеш беларуску. Я крышачку узбудзіўся. Узнаеш беларуску. Блядь, які крынж. Мацея, бурачка. Зорны крыж Мацея, бурашка. Ты вам не прызнаеш беларуску. 100 разоў шукай другой красы, а тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, гавары са мной. Вось зноў ён прачытаў гавары як гавары. Чаму? Сука, як цябе раскруціць на тое, каб гэта атрымлівалася тады, калі я аб гэтым прашу? Я думаю, што трэба, калі аднавяцца ліміты, трэба будзе закалебаць клауд, каб ён мне нейкіх яшчэ пашукаў на ўсіх форумах ангельскамоўных, пашукаў уплывы, бо я думаю, што там жа зараз, ну, не толькі ангельскамоўныя людзі музыку ствараюць. Увогуле трэба будзе зайсці і паглядзець. Ёсць жа ўжо пэўны натоўп людзей, якія робяць менавіта нейрамузыку, але яны ўжо ў чартах, яны ўжо да халеры дзе там мільённікі, і трэба паглядзець, з якіх краін ёсць выканаўцы і на якіх мовах спяваюць. І вось калі знойдзецца нейкая мова не з вось гэтага спісу, які там прапаноўваўся нам, калі мы записывалі мой голас, то паглядзець, як чалавек вырашае праблемы гэтыя. Можа, нейкі YouTube у яго будзе. Добра, ёсць варыянты, конечно, і для пошуку. Давай слухай. Беларуску, беларуску, час варыят,
шалёнае таксі, толькі ўсё ж не мысль вар'ят. Шалёна бязродны сын, гавары са мной па-беларуску. Час вар'ят, шалёнае таксі, толькі ўсё ж не мыслю я аб спуску. Ну, такое. Давай далее. Другий варіант. А чаму ён вырашыў, што менавіта для майго голаса падыходзіць вось такое, такі войс-тех? Што вось тут? Бля, я буду так з трубы пачынаць, я клянуся, гэта просто нешта неверагоднае. Давай яшчэ раз паслухаем, што ты там нагенераваў. Будь злото обвяжчыць прагноз, или с тобой учиніць ператруску песні, што расчуліла да слёз. Я прыму цябе по-беларуску. Блять. Пробачце лаянку. Краю бесслаўёнага дачка, дзякуй лёсу маю, не ў нагрузку. Так, мне не падабаецца, як мой голас бачыць нейрасетка. Калі я гучу так сама, вось так, калі я для астатніх людзей гучу вось так сама ж, ну, гэта, блядь, я буду думаць аб гэтым перад сном. Зорны крыж мацыя бурачка. Ну, карацей, вось гэты радок мы даклада можам выдаляць, ён не працуе. Зорны крыж мацыя бурачка. Зорны крыж мацыя бурачка. Зорны крыж мацыя бурачка. Зноў усе мяккія. Зорны крыж мацыя бурачка. Ну, вось ён час ад часу вось гэтую падвоеную ча і час ад часу ангельскую ч чытае як ч. Карацей, я ўжо 3 варыянты знайшоў. Ён першы варыянт гэта проста мяккая, ну, тыпу, адпаведна расейскай мове. Другое, гэта ён проста тыпу вось як тут ч-ч-ч-ч і ўсё мяккае. Яшчэ варыянт, калі ён проста выпадкова трапляе. Вось у нас там недзе былі варыянты, калі ён так проста вельмі выдатна пеў чка. І ёсць яшчэ вось такі памежны гук ч-ш, нешта такое размытае, ну, ні туды, ні сюды, увогуле, як бруд гучыць. І, блядь, чым больш такіх варыянтаў, тым менш верагоднасць нафарміць правільную ч. Гэта херова. Вітаю, чалавек заўсёды чуе свой голас іначай. Вітаю, Паладзін, рады бачыць. Ну, ты паслухай вось гэта, блядь, гэта мой голас, калі што там. Паслухай гэты секс, гэта проста жывы секс. Ты пачынай Ты там пачаў распранацца, я спадзяюся. Злото абвяшчаць прагноз, з табой учыніць ператруску песняй, што расчуліла да слёз. Я прыму цябе. Вось, ну калі што. Ён хутчэй нібыта вось гэты вельмі дрэнныя індастрыал гот-металы з 2005 года. Вось чамусьці мой голас спарсіла так. Ну там сапраўды чамусьці, я думаю, што праз кампрэсію ОБС-кі сапраўды запісаўся вельмі дрэнны гук. То бок, я думаю, што ёсць яшчэ 2 варыянты, якія можна паспрабаваць. Першае, знайсці нармалёвы тэкст, дзе будзе шмат г і шмат ч, ш-ч, там г-к, усіх вось гэтых гукаў. Нармалёва яго запісаць, апрацаваць, каб гэта ўсё было распаршана, і заліць. Але здаецца, што гэта трэба рабіць на расейскай мове і чытаць на беларускі лад. То бок, знайсці тэкст, у якіх будзе такіх, ну, нагенераваць нешта нейронкай, дзе будзе шмат г, дзе будзе шмат ш-ч усялякіх, і прачытаць вельмі так файна доўгі запіс, зрабіць чысты з менавіта вось беларускім вымаўленнем гэтых гукаў. І потым зліць гэта туды і спадзявацца, што ён падсасе вось гэтыя згукі і будзе іх выкарыстоўваць на мой лад, а не на расейскі. Плюс можна яшчэ знайсці чалавека, які файна спявае, і папрасіць яго зрабіць запіс. Таму што я ж чытаў проста тэкст, чытаў каменты для свайго голасу. А калі прачытаць менавіта распеўна,
І вось знайти нейкага такого нашага фальклорыста, у якога моцныя вось гэтыя язычныя гукі, такія чоткія. Вось, і папрасіць яго запісаць яе запісаць гэты тэкст і скарміць. І, магчыма, гэта яшчэ будзе лепей працаваць. Але знайсці зараз музыканта, канешне, музыку будзе складана знайсці, каб чалавек не псіхаваў, што вы яго голас у нейронку запхаюць. Таму я думаю, што мне прыйдзецца чытаць нейкі тэкст, спяваць я не ўмею. Калі нейронка навучалася на расійскай мове, то яна ўсё роўно будзе цвёрды чэ перарабляць на мяккі чэ. Ну, вось ты проста толькі што прыйшоў, у нас ужо былі тут паспяховыя варыянты. Мы увогуле гэтым менавіта і займаемся зараз. Мы высмактваем з лакалізацыі г і ч. І у нас нават часткова атрымліваецца. Не заўсёды, але атрымліваецца. Ось. Конечно, была б нейкая ініцыятыва ад якой-небудзь, да хоць Суна, хоць ChatGPT, ад каго заўгодна, тыпу, нарабіце нам моўную мадэль беларускую. Бля, я б кожны дзень запісваў нешта. Просто каб яно пачало нешта працаваць, каб у нейкім хаця б вялікім нейраагрэгатары была беларуская мова, якая парсіцца, ну, ніяк вось мы тут з чатам GPT працавалі. Вось вы бачылі, што таксама пазнач, што апостраф пасля літары Ч не заўсёды, але ў нейкіх выпадках, ну, бля, дарэчы, тут беларускай чвёртай Ч. Ну, карацей. Ён нават намагаецца пісаць на беларускай, але, ну, вось тут і расейская, ну, бруд, карацей, бруд. Бля, мне здаецца, у мяне ўвесь вечар кагосьці пиздзяць на вуліцы. Вось, карацей, ад часу атрымліваецца. Вось тут у нас з Чэвыт з гэтымі было вельмі няблага, і вось ён тут пачаў гавары са мной вельмі размаўляць правільна, то бок ён кажа менавіта гавары. Чаму мы так і не дабіліся пакуль? Таму што мы спрабавалі таксама Г і Х міксаваць, і атрымалася халера. Вось час ад часу ён нібыта вось гэтае Г адкульсьці бярэ. І цікава, як ён гэта бярэ. Цікава, ну, то бок у яго дакладна ёсць нейкія лексічныя мадэлі. У яго часам атрымлівалася без маіх дадатковых нататкаў сказаць беларускую Г. То бок, канцэптуальна нейронка здольная проста прачытаць кірыліцу і зразумець, што тут нам патрэбная вось гэтая Г, таму што Г увогуле не характэрная для расейскай. То бок нейкі маленечкі буст інфармацыі, што аб такім гуку ёсць. І я думаю, што вось у мяне заўтра аднавяцца ліміты на Клод, і я палезу ў Клод размаўляць на гэтую тэму. Можа, мы з нейкага інжынернага боку падыдзем, можа, мы нейкія... Я скармлю, можа, Суна сайт нейронцы, каб ён паглядзеў, пачытаў гісторыю, там жа ёсць спецыфікацыя нейкая. І, магчыма, ён знойдзе, можа, гісторыю навучання якую-небудзь, можа, там нейкія беларускія творы, можа быць. Ну, карацей, трэба пакапацца. Я спрабаваў год назад карыстацца RVV Voice яго форкам Апліо. З фрыкатыўным Г праблем не было. Напэўна, ён з фрыкатыўнага Г яго цягне гэта падобныя гукі. Магчыма. Давай даслухаем, дарэчы, што тут напрыканцы. Беларуску рачка. Ось. Зорны крыжмація бурачка. Зорны крыжмація бурачка. Ну, вось мы, дарэчы, дабіліся, у нас паспяхова ёсць Мацея чытаць, то бок ён чытаў Мацея на расейскі манер. І мы знайшлі, што плюс-мінус няблага працуе вось мяккі знак запхаць перад Ц, пасля Ц перад Я. Е. І яно даволі зараз не вельмі падабаецца, але былі больш чыстыя варыянты, і Мацея ён так даволі павольна чытаў, было няблага. Ой, місклік. Прызнаеш, ція бурачка, зорны крыжмація бурачка, зорны крыжмація бурачка, зорны крыжмація бурачка. Вось чышун ён так прачытаў зараз лацінскую. Прызнаеш, беларуску, што свет даўно не узкі, ды калі ты не бязродны сын, гавары. Вось чуеш, ён зараз адразу прачытаў гавары. Калі ты не бязродны сын, гавары. Вось ён чытае Га, прычом чытае чыста, і ў нас няма ніякіх пазнак. То бок мы яму кажам, што гэта беларуская мова, але ён канцэптуальна не ведае, што беларуская мова, і ну, яго няма асобнага слупу гукаў пад гэта. Але гэты гук недзе ёсць. І то, што ён яго падцягвае недзе з Х, гэта окей. Але чаму ён вырашае, што менавіта ў гэты момант мы павінны выкарыстоўваць Г? То бок ён робіць нейкі правільны лагічны вынік. Вось. І, блядь,
Як гэтага дабівацца механічна, мне вельмі цікава. То бок, калі вось рабіць акцэнты на тое, што вось мне заўсёды гэтае патрэбна. То есть, што ўплывае на тое, што ён генеруе гэты гук, мне цікава. У мяне была адна ідэя, як выцягнуць гук з расійскіх рэплік, але лень было займацца гэтым. Справа ў тым, што расійска ёсць толькі адно слова з гэтым гукам — лучше. Лучше. Ну, слухай, тут не лучше. Калі на расійскую мову, гэта больш падобна на гук лудше. Лучше. Лучше. Тут же больш такое «д» менавіта гучыць. Усе астатнія словы і літары «ч» вымаўляюцца мякка. Я разумею, чым ты кажаш, але лучше все-таки тут «д». Менавіта ў такое. Не мае «д». Лучше. Лучше. Вось калі лучше, лучше, лудше. Таму мне здаецца, ну, можна будзе паспрабаваць, канешне. Але як гэты гук выцягваць і па песні распіхваць, я пакуль не ведаю. Добра, давай даслухаем ужо. Со мной по-белоруску. Бля, што за інтелігенція ворваўся? Час вар'ят шалён. Час вар'ят шалёнае таксі. Не, расійскія лінгвісты казалі, што гэта цвёрды, недзе артыкул чытаў пра гэта. Ну так, калі ты будзеш гэта акадэмічна вымаўляць, лучше, па-піцерску, скажем так, гэта сапраўды так. Але фанетычна, калі ты проста размаўляеш на расійскай, ты проста произнесёш, типа, это лучше этого, лучше, лучше. У цябе вось гэты гук, менавіта ў размове, пераўтвараецца на «д». Ну, навучаюцца ж тэксты не на вось гэты, а яно навучаецца на менавіта нейкіх размовах і атрымаецца лучше. То есть вось самого гука цвёрдага «ч» у размове няма. Ён ёсць на паперы, але нам гэта не вельмі дапаможа. Слухаць расійскіх лінгвістаў не самае лепшае. Не, ну яны ж разбіраюцца ў тым, чым займаюцца, ну тыпу. Я разумею пра ўсю нашу павальную любоў да расійскага, але ну калі мы ўжо размаўляем зараз пра расійскую мову, ну тыпу, да каго лепш ісці, як не да расійскіх лінгвістаў, камон. У мяне ёсць нейкая бабуля ў рылзах, часта трапляецца, я не падпісаны, але такая файная лексічка, яна там нейкая навукоўка. Ось, яна вельмі цікавыя формы увогуле, як ствараліся шмат якія такія міжнародныя славянскія словы, адкуль яны ішлі. Там яна ж пра вось менавіта злучэнне гукаў распавядала шмат, вось адкуль прыйшло слова, і там вось было характэрнае злучэнне гукаў. Таму яно перайшло там з тюркскіх моваў, з германскіх. Цікава. Я ніколі не казаў «д» ў гэтым слове. Ну, лучше. Тут лучше. Тут такая пауза, разумееш? Ты нібыта языком спатыкаешся. У расійскай, беларускай тут якім бокам. Так ты ж разумееш, у чым нашая праблема зараз? То, што няма беларускай у суно. І мы працуем з таго, каб з расійскай выцягнуць правільнае для нас гучанне. Мы ж менавіта гэтым і займаемся. Там ёсць меркаванне, што самалітар не патрэбна замяніць на спалучэнне «ч». Напрыклад, у гэтым слове будзе лучше. Ну вось «т», сходны. Лучше, лучше. Ну вось ты так і вымаўляеш. Лучше. Лучше, лучше. Так, ну што? Я думаю, што... А ёсць тут нейкія памежы па лімітах? Не, нічога не піша. Але гэта і ў беларускай таксама чыгунка, чалавек. Я б не сказаў на самой справе, што я чалавек. Я заўсёды... Ну, мяне такая гучная даволі «ч». То бок я чалавек, хутчэй скажу. У мяне заўсёды, калі вось гэта, калі я кажу, у мяне заўсёды «ч» уніз ідзе чэлюсць. Чыгунка, чыгунка. Ну, дарэчы, так, калі ты не акцэнтуеш увагу, то хутчэй за ўсё чыгунка. У нас просто, ну, у нас гэта ж адзін гук. Просто в лучше в расійскай мове, ну, там вось ёсць гэта памежжа зычных, і там можна нешта наміксаваць. А ў чыгункі, у той же самай, у тебе адзін гук, кароткі, адразу адсякаецца галосны, і нібыта, ну, я дакладна б сказаў чыгунка. Але я дапускаю, што нехта чыгунка. Ну так, нешта ёсць такое. Окей. Я ніколі не разбіраўся ў фанетыцы ў лексікі, і здаецца, мы зараз просто тут усе катэгорыі атрымаем. А ты паспрабуй злавіць, дзе язык знаходзіцца пры вымаўленні гука «ч», «ч» і «ш». Ну, яны ўсе упіраюцца крыху ў зубы. Ч.
Не упираецца, крышачку вось не даходзіць. А, ну так, адно і тое ж. Цікава. Чыгуначны гучыць, напэўна, дрэнна. Ну, чыгуначны так. Чыгунка. Не, я дакладна Яно просто падобнае гук да гука. Хаціце цікавостку? Вы ведалі, што ў картвельскай мове 3 літары К? 3 гукі розных. Ёсць звычайная К, ну, вось Кірыл, ёсць Сакартвело, вось такое гучнае, і пасля яго нібыта заўсёды апостраф стаіць, ну, вымаўляецца, то бок будзе Картулі, Сакартвело, вось, і ёсць КХ, такая, типу Кхалі, Кхалбатоно, типу госпожа. Вось, 3 літары К. І нешта там яшчэ з літарамі Х, але я яшчэ не разабраўся з імі, яшчэ дайсці да іх патрэбна. Вось, Сакартвело. Так што... У славянскіх яшчэ не ўсё так люта. Добра, я думаю, што мы зараз яшчэ адну генерацыю зробім і пойдзем глядзець відос Рудзі. Колькі мы часу ўжо стрымім? 2 гадзіны, мы не будзем больш рабіць ніякіх генерацый, мы зараз ідзем глядзець відосы Рудзі. Потому што мы піраты. Вось. Збірайцеся, я вам зараз схожу вады набяру, а мне трэба залагініцца на Патрыёне. Слухай, дык а ты з тэксту генеруеш? А вось, глядзі. Вось, мы працуем над тэкстам, мы ўзялі верш Евгенія Янішчыц і просто вось здзекуемся над ним, прабачце нас, калі ласка, пані Евгенія. Мы просто вось тэкст узялі, і вось, бачыш, нам тут нейронка параіла, вось яна нам параіла, як рабіць зноскі, яна нам параіла, як паспрабавалі зрабіць на лацінцы, гіпотэза не пацвердзілася. Вось ён прапаноўваў, як працаваць з уніскладовай, дарэчы, час ад часу атрымліваўся дждз, такое, ну, крацей. Вось менавіта тэкст генеруецца вось адсюль. Так, я пакуль лагінюся на Патрыёне. Login. Я адключыў. Блядь, а які ў мяне там пароль, хто памятае? Ага. Ай. Ой, ну зараз будзем брутфорсіць. О, лол, з першага разу атрымалася, окей. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, ну нормаль. Так, що там за двухфакторка? 144. Пау. Цудоўна. Паламаў цёплую падлогу, называецца відос у Рудзі новы. 33 хвіліны таму ён быў выпушчаны, таму мы глядзім яго прям вось, яшчэ пахне свежым хлебам. Бо я сам надыктоўваў і навучаная на расійскіх рэпліках нейронка перарабляла тэмбр і танальнасць голаса. Глядзі, мы таксама гэта зрабілі. Вось. І вось my voice запісаны. То бок мы это вось да твайго прыходу хвілін за 10 я просто запісаў, прачытаў каментары такой з паказальнай беларускай мовай, так чэкаў, гэкаў. Ну, пакуль нічога не атрымалася. Але вось я тое, што казаў, ёсць два варыянты. Либо я раблю нейкі тэкст і спрабую наябаць суна, што ну, карацей, узяць расійскі тэкст і прачытаць яго з беларускімі гукамі, і каб ён у мяне гэтую манеру падсмактаў і запхаў у генерацыі. Але гэта нейкі вялікі тэкст трэба забраць, каб як мага больш спалучэнняў літар ахапіць. Вось, і другі варыянт знайсці чалавека, які добра спявае на беларускай, і проста скарміць вось гэты тэкст і гэты голас нейронц. Ну, для ўсяго гэтага трэба рэсурсы, паглядзім. Мяне Сідравіч са сталкера спяваў песні Вакарчука. Моя павага, браце. Вось гэта шляхта, вось гэта шляхта. Але літара Ч была мяккая, з фрыкатыўным Г не было праблем. Ну вось, чамусьці з фрыкатыўная Г працуе. Можа, у украінцаў уже таксама Г. Можа, нейкі украінскі пласт кантэнту паспіхвалі ўжо, бо украінскага кантэнту значна болей, чым беларускага. Можа, яго пазапіхвалі недзе ў суны, ён падпіс. Мне цікава, што яго застаўляе выкарыстоўваць гэтую фрыкатыўную Г. То бок, ну ён робіць аналіз тэксту і вырашае, што ну вось тут трэба мяккая Г. Якая лагічная аперацыя праходзіць дагэтуль. Вось гэта мяне вельмі бянтэжыць. Так малявана час запіхаць. Ну так, но я не хачу ўжо зусім наглець і лезці без дазволу. Я і так вось зараз гэты верш чужы тут над ім здзекуюся. Ну, не без сялякага злога умыслу. Вось, ну, дакладна ўжо чыюсьці мову браць я не хачу. Зараз усе такія людзі, усе на нервах, усе нервуюцца за гэтых нейронак. Ай, блядь, не хачу.
свайго хутчэй размаўляю, ці напішу камусьці са сваіх фолкаўцаў, можа нехта запіша мне голас. Карацей, сябры, а зараз будзем глядзець Рудзі. Вось, я даю вам 2 хвіліначкі. Так, усім Сам схожу, 25 хвілін у нас відосик, таму у вас ёсць хвіліначка набраць вады, зрабіць нейкі буцер сябе. Я таксама пайду, набяру вады. І пачынаем глядзець пірацкае кіно. Шавухі кавалак адхапіў. Смачна. Так. Що там? А стой, я, мабуть, браў потым украінскую гучку, і ён зразумеў цвёрды чым. Окей. У гульні ж 2 гучкі было. Адныя і тыя ж акторы гучвалі на расійскай і на украінскай. Ну вось на адныя тыя ж акцёры не ведаю, акторы. А што ў украінскай ёсць, я ведаю дакладна. Ну я, дарэчы, вось я ў другую частку сталкера пагуляў. Яна такая арганічная, я такая раз'ёбная наконт мовы, што я ўжо не ўспрымаю. Я ўжо вось першую гучку, такую, якую лічылі заўсёды кананічныя сталкера, я ўжо лічу, ну, тыпу, нейкі проста мемнае нешта. Для мяне яна вельмі украінская хутка стала. Прычым, ну, без палітычнага нават падтэксту, проста вось на украінскай яна гучыць як трэба. Яна згучыць ахуенна. Ну і мова вельмі прыгожая, мне падабаецца. Ну што, гатовыя? Здоров. Шмат хто сказаў пра дрывотню, тыпу, нельга ставіць каля хат. Давай я пасуну зараз. Чат прыбяру, а сябе пасуну. Цуд, паляцелі. Чаго? Ну, жмукі зараблю, там невялічкі, там сантаў 30 ад сцяны. Карцей потым паглядзеў, аказваецца, сапраўды прям нельга, прям па пажарнай бяспецы нельга складваць, ну, дрывотню складваць дровы прям каля сцяны хаты. Я такі, ну, нельга, значыць нельга. Якія штаны файныя ў яго. Ввогуле такі, як і з Kingdom Come Deliverance у яго адзенне, зараз мне падабаецца. Што ты, яблоню пілуем? Што падобнае на яблоню? Клас! Жонка, якая файная ў яго жонка падтрымлівае. Такі, ведаеце, вялікі такі дарослы чалавек з бензапілой нешта адпілаваў, і ён такі, клас, ты малайчына. Ой, вось гэта база. Тут быў вялікі куст. Што это тут было? Дикая это. Парэчка? Расей дзікая парэчка. Глядзіце, цягне. Питание. Чисто на психічных варушыцца жанчына. Кадр классный. Некое это самое авторское кино. Так, тут у нас другий день. Давайте глядеть.
Ну, я ж паглядзеў, яна яшчэ сохне, глядзіце. Калі моцна. Я прачытаю камент, прабачце. Пачуў канчатак рэплікі пра гучку сталкера, я пагаджуся за адным выключэннем. Шраму Сталкер 2 гэта піздос, актор пагарэлага тэатру, максімум экспрэсіі, нуль атмасфернасці. Ну вось, дарэчы, таксама я крыху крынжаваў са Шрама, прычым мне гэты актор трапляўся ў тыктоку, ён там і стрыміў сталкер і проста размаўляў, ну там, крышачку на хвалі вядомасці. Рабіў контенту, і ну, файны мужик, як класна размаўляе, але ну нешта вось геймдэвы перастараліся са Шрамам, і ну, я разумею, што яны хацелі паказаць вось гэтую яго крыху вар'яцкасць, ну крышачку ты просто стаіш такі, блядь, вось, ну, як за гэтым чалавекам ідзе цэлы просто кавал, ну, не гледзячы нават на тое, што ён легенда зоны, ну, вось просто ён жа выглядае як ёбнуты. Просто як ёбнуўся, ну, як яму давяраюць сваё жыццё, кіраваюць, як яму давярае кіраваць узброеная групіроўка сабой, ну, я не ведаю. Рэжысёру пытання. Ну, са Шрамам ёсць пытанняшкі, так. О, бачыце? Яна яшчэ сохне. То бок заліўка на зверху як бы такая пакрылася сухой коркай, але ўнутры яшчэ вільготная і пэўна сапраўды будзе яшчэ доўга сохнуць. А другі варак я вырашыў падэканоміць. У мяне ў гаражы, ну, умоўна гаражы ў хляву шмат гіпсакардону. Аказваецца, гіпсакардонам можна выкладваць яго як аснову пад ламінат. Тут у нас зараз такі вэрхал часовы за падлогі, алькі ж трэба недзе ляжаць. Там вось так. Прыбраць усё, пакласці гіпсакардон. І это будзе як бы база пад ламінат. Агонь. Мне нават крыху лепш распушыўся мокры. Гэта нават будзе лепш, таму што я забыў, не паралон пенапласт, ён 2 сантыметры. Мне 2 сантыметры крыху занадта. Так што, магчыма, гіпс, я не памятаю, колькі ён, і танчэйшы. І я думаю, што якраз вось яго будзе досыць, каб вось прям роўненька пакласці. Ну, буду там шмат дробных кавалкаў, я ўсё павыразаю і будзе агонь. Але ён у нас відос сказаў, што у нас пролетела качка. Ходзіць. О, селезень. Там дзве. Смешны. Якая не качка. Да качка. Нібы качка, нібы і не качка, можа і качка. Ну, калі разам, то напэўна качка. Значит, пакуль я вырашыў, што так, ну тут Катя хоча пасадзіць гарбузы, так што я праз некаторы час гэта мне трэба адсюль будзе прыбраць, і шыфер, які тут даўно ўжо ляжыць. Я тут і раней даўно складваў дровы, просто каб там прасыхалі нешта нарэзанае. Зараз я паскладваў, крышачку там падразаў, у мяне шмат што ёсць рэзаць, вось, напрыклад, там яблыню рэзаваць там, і мы збіраемся вось гэту цалкам зрэзаць. І там у мяне, умоўна, лес маіх дрэў на маёй зямлі, якія трэба зразаць, расчышчаць, якія растуць, як гэта самае, як пустазелле. Значит, што вам падумалі? Ну, зараз он тут пастаіць, пасохнем. А карацей, дрывотнік, мы ж думалі, што вось тут дрывотню паставіць. Паставім мы тут. Недзе, ось, дзе зараз ось гэта старая сохлая яблыня стаіць. І на яе месцы, хутчэй за ўсё, будзе дрывотня. Буду рабіць, можа быць, зраблю яе ці, як я казаў, што аснаванне будзе з бярвёнаў. Тыпу, з бярвенняў, калі паскладваць, тады, ну, гэта просто бясплатна. Яна ў мяне ёсць. Вось, просто зрабіць базу з бярвенняў і зверху вось так складваць, як я вам паказаў, так, тыпу, скрыжавана. Ці тут у нас у будаўнічай краім прадаюцца палеты па 3 рублі, здаецца, за штуку. А ўжо з палетаў, ну, вы ведаеце, з палетаў можна тут хоць хату новую пабудаваць. Вось, так што буду гэтым таксама займацца. Ось у гэтым месцы, я думаю, тут ёсць, па-першае, нейкі невялікі ўхіл, і сюды сцякала больш вадкая частка раствору, і я думаю, што праз гэта ён, бачыце, як тыпу, ён зверху просто як бы уздабурыўся. Я не ведаю, наколькі. Там пад нізом, то як бы гэта раствор, ён просто такі прыгожы. На гэта будзе ўсё накрывацца. Я думаю, што это не супер страшна, але, канешне. Ну, яшчэ тут у адным месцы я калена падсыхала, я тут наступаў. Не скажу, што адмыслова.
Може я нешта парушыў. Вось, паўсюль усё ок, як бы паўсюль урон атрымалася. Нідзе, здаецца, больш ён нідзе не надзьмуўся. Але вось у гэтым месцы. І кажу, я лічу таму, што як бы тут ёсць невялікі ўхіл, і ўся гэта больш вадкая частка, яна пакрысе збіралася тут, і магчыма гэта яна і то бок яна як бы зверху сабралася, яна як бы зверху там быў падсохла, і вось яна як бы ад асноўнай больш такой растворнай часткі і адвалілася. Ну, неяк так. Адбываецца інспекцыя падлогі. Я паклаў, в прынцыпе, усе кавалкі, якія хацеў. Здаецца, там яшчэ мне... Ну, там я яшчэ пакладу гіпсакардон. І, у прынцыпе, я параўняў усе узроўні, і падлога больш-менш роўная, і цяпер проста застанецца класці ламінат. Адзінае, што нам яшчэ трэба будзе ламінат дакупляць, бо мы ж тады паклалі вунь туды. Там, дзе не планавалася, ламінат купляўся, вядома. Там, ну, не той, каб супер упрытык, але там зараз будзе не хапаць, так што... Але добра, што ў Новагрудку будзе. У Новагрудку мы глядзелі, ёсць такі ламінат, так што можна будзе дакупіць. І ўсё, і падлога будзе працягвацца, і ўсё будзе прыгожа. Калі наш двор стане чыстым і прыбраным, ведаеце, што прыбраў яго не я. Каця ж другі дзень там нешта ваюе з гэтым хлявом со старым, там, і там заставалася, она кажа, там зямля нейкая. Бачыце, там зараз мой палец з'явіцца, дзе мой палец, во. Вось тут, значит, пліткі яна нейкія знайшла. То зямлю яна, вось сюды зямлю цягае. Ну, я ж вам давно гаварыў, што насамрэч на хутары ўсё робіць Каця. А я потым просто здымаю вяршкі, здымаю хутар і ўсім распавядаю, які я добры гаспадар. База. Жаба вам дружится. Озеро, да? Давай, жабка, давай, Рапухин. Хутчэй, хутчэй пераходь гэту дорогу. Що у нас тут робиться? Не, ну скін у Руді просто файний, мені вельми подобається. Просто преміум скіни. Вопратка, база. Потом покажем, что было знойдено. Ну-ка, пальчик поглядим. А что это? Вот тут с ручкой. Как тебя ждал. Я наша легкая была. Приколіно. Мені подобається, що на Руді немає ні одної вопратки, яка одного такого ж кольору. Просто кожний кавалок вопратки іншого кольору. Циганський барон, тупо барон. Так, что у нас тут? Как все працует? Тепло. Уре. Мюскинс, с дороги. Йому не просто треба ремонт робити, захочу. а ще й від усіх, хто перешкоджає, позбавлятися. Так, короче, подай там молоток. Что, город уже от этой подлоги? Грела вообще не чувствуется. Не, нормально, она спочатку была холодная, потом прогрелась, и все нормально стало. Что вы робите? Так что нормально. Да, нормально? Легкая. Нет. Нет.
Каже, ні. Я гей? Ай-яй-яй. Так, усі, зараз хвостом я отбускаю. Что, да? Нет, мое. Люся! Все за увагу бьются. Так. Давай. Что? Не, на, бери. Твое. Люська! Опановали. Я. Люська! Все, разошлись. Дайте Какая тут подлогу праца. доробить. Все. Вот так малая уже ходит на своих двоих. Ну яшчэ не ходит, ползает больше. С подтримочкой ходит, здається. Бяжи, мадати людські! Люся! І фотку вже отримлюється. Яни ж, здається, летом народили, так? Ну-ка. Ну, сядіть уже так, телефон. Не буду. впевнено вельми. Бах, Його вверх. сенсовано ніяк поворачується. Стане. О, І обвалиться. Бах! І ти поглядите, як я жартую. Зараз би випити самогонка, як би отказали руки-ноги. Люська, шапіся. Я людям буду про теплую подлогу рассказывать. Ну-ка. Давайте спробуем так. Мне не хапило. Там есть огрызки, але з їх добре не скласти, тому якщо треба набити, ну, я думаю, що штучки 2, і тоді докласти, і, в принципі, тут я вже каля порога, я вже зроблю з кавалку. Значить, по подлозі. Греється. Ніде воно бере, здається, 200 Вт, бок, ну, за 5, умовно, за 5 годин на максимумі кіловат. Мы столько не будем грызть, но просто, ну, некие надворье включить, нечто там, типа колеснег, еще, то бог это не, оно не несе некую, там, на себе задачу, вот, прям греть хату, чи нечто такое, это худшее, як некое. Греть боти. Греть боты, и с ракою можно сесть и погреть, и Аля будет греть, себе будет лежать тут. Яна, правда, яшчэ не адчула перавагі цёплай падлогі. Яна просто хоча стаіць і кажа: «Пусці мяне на двор, жаба». Вот, што? Награецца доўга. Калі вось просто нават з ночы, зараз ноччу на кухні, за ноч тэмпература недзе до 16 опускаецца, таму што зараз на дварэ некае тут пахаладанне прыйшло. Дажджы, з сонцам, і сёння нават быў дробны град. Крупа, напэўна, называецца. Не летняя, да, тэмпература. У тым сэнсе, што падлога такая астыўшая, і каб вось гэты кавалак сам сабе нагрэўся і нагрэў ламінат да прыемных цёплых градусаў. Ну, вось я вам скажу, што ну, гадзіны, напэўна, гадзіна паўтары. Паўтары гадзінкі недзе. Как вось просто, ну, і ўжо тады адчуваецца, што ты стаіш, вось ты стаіш на вось гэта цёплая частка, тут цёплая, холодная, і прям ногамі я адчуваю, што вось тут прям холодная подлога у параўнанні з гэтым. Вядома, што калі просто ходзіш, ты прызвычаиваешся, ну ты подлога і подлога, але у параўнанні з цёплай розніца, канешне, моцная. Я ж не паказаў, як у прынцыпе ўсё цяпер выглядае. Вот ідзе вось такая сплошная. Тут былі даволі моцныя перапады, але калі я пачаў выкладаў далей, я там падклаў яшчэ крыху, яно ўсё параўнялася збольшага. Вядома, што яшчэ калі будзем рабіць плінтусы, плінтусамі з усіх бакоў яшчэ падлога паабціскаецца па баках, ну і тады, ну, як бы будзе яшчэ менш гуляць. Недзе нейкія хібы ёсць, асабліва вось тут, дзе была вельмі такая бугрыстая, там дзе цэгла, плітка, вось это ўсё. Але, у прынцыпе, яно нармальна ўсё уклалася. І вось яна зараз, кажа, вось так выглядае. Мне здаецца, кайфово. Раз, і ўсё, уваходная зона, дакласці, і там вось так ідзе цёплая падлога. Ну, нормально. Нам падабаецца. І Альцы падабаецца, напэўна. Але яна не казала яшчэ пра гэта.
Только вообще самая, получается, люксовая комната. Так, можна глядзець, прыгажосць, там надвор'е, снег будзе, бураны, яна будзе ляжаць. І калі захоча на цёплай падлозе і баўдзець, а там в універы дыхае паветрам свежым. Некая торнадо у нас. Вельмі сумую по беларускай Я прыродзе. казаў, вось што яны такой, заўсюды як хочацца ў прылятаюць. паход кудысьці по Беларусі. О. Боже. Прыгажуны. О, буслы. Раз, два, три, 4, 5, 6. Пакуль 6. Любіць яны гэта дрэва? Не, адразу скажу, я туды нічога не пацягну. Ніякая кола. Але ганяе бусла. Па двары. Я думаю, что буслы могут собраться и Альку просто унести себе в на гнездо. ночлежку. А, там уже один есть. Ой, ну кайф, коли его буслы. Так, ну уже поселятся. 2. Да, Просто забавляюсь как можем, а там снег пошел. Снег иди. Филиппка незадоволенный. Ну что ты хочешь? Юруся, а что он хочет? Так, Люська, и Люська уже дурая. Это торнадо уже Дитя задолбало. не Что у вас сбей. там, ветры зараз в Беларуси? Все дуреют. Шмендель гэты, шмендель гэты. Шмандюка малая. Друзька, что она все хочет? Так, не чапать дитя. Ну-ка. Просто срачка. Запустите малого в хату. Филиппка стоит, надрывается. Усім плевать. Мышу так, мышь, то бобра, то крота. Что это такое? Чей-то позвонок. Кого ты нашла? Люся, это хоть не человече. Толькі што паспрабаваў карацей затачыць сам ланцужок пілы сам вось набыў сабе. Я раней вазіў да майстра там 5 рублёў, ён усё на станку цудоўна тачыў. Я вырашыў сам зрабіць. Паглядзеў, нібы ўсё атрымалася. Там усё проста, тыпу тут на сябе разікі 2, тут ад сябе разікі 2, глядзець вугал, каб тут ёсць такая рысачка на зубчыку, і вось умоўна, каб паралельна зубчыку, паралельна гэтай рысачцы і ішло лязо. Я не думаю, што ў мяне добра атрымалася, но пагляджу. Уже троху пачала падтуплівацца. Самае галоўнае было навучыцца круціць это обороты. Вось ёсць дзірачкі, это лоу, это нізкія абароты, то бок халастыя, якая тыпу магутнасць на халастых, і гэта на высокіх. Галоўнае пад сябе вось гэта адкалібраваць, каб яно нармальна ўсё працавала. І ўсё, і агонь. Ось. Так што зараз буду пакрысеву пілую гэтае бярвенне, тому што ўсё яшчэ даволі холодна. Нават зараз, не лічу, што на сонцы, я вось раніцай тапіўся, кацёл тапіў. Трэба это самае все равно топиться, тому подразаю і крыху всякую дровы. Ось, працуем. Что хотел еще показать детали. Але я ничего не буду забирать. У нас знайшла некий хребет. Некого звера, спадзяюсь, один человек. И уже гуляется, как можно. Ну, тут не диво зустріць, знайсці хребет, я думаю, можно и целый был бы шкелет можно было бы знайсці. Все, буду малую выцягнуў, хоць і ветер. Ну, яшчэ і рано спаць. У нас же праблема, згубілі соску галоўную яе. Прычым, што соска не простая, яна там нейкай формы. Так. І вось зараз мы учора купілі, я вось у такой шапе, каб ветер не дзьмуў. Мы учора купілі, напэўна, 3 ці 4 соскі. Ну, якія звычайна там у аптэках, у крамах прадаюцца. Ніводная не падышла. Яны ўсе нейкай грушавіднай формы ці касы такія тыпу зрэзаныя. Вось у нас была яна толькі у адным тыпу і мала дзе ёсць, яна там такая прадаўгаватая. Карацей, усе яна ніяк іх не ўспрымае, яна іх выплёўвае. І ну, гэта праблема, таму што ўсё ж такі соска, гэта саса, як мы называем. Яны вельмі трэба для таго, каб дзіця і само сябе адчувала неяк спакайней, магло успакоіцца. Ну і бацькам, каб яно ж бывае, то капрызнічае, то яшчэ нешта проста само па сабе нешта там выдумляе. І вось соска і ноччу асабліва, калі на нейкім такім паўдрому
знаходзіцца, і соска, конечно, добра ратуе, калі вы яе там нейкія свае паўдромныя прыколы пачынаюцца. Ну вось, мы сказалі на ВБ, знайшлі толькі на ВБ, і то прыйдзе там праз пару дзён. І тое, калі прыйдзе, калі яшчэ не пачнецца вось эта гісторыя, як у іх бывае, што там затрымліваецца, потым яшчэ нешта. Нідзе просто няма. Фанаты Руді шукалі і заблукалі ў лесе. Алька зараз хребет даедае. Там было ў нейкім. Ось толькі там знайшлі. Ну, тады набывалі яе. История про подлогу, значит. Так, никто не лезет. Все, Люся. Люся. Значит, все-таки я думаю, ну, перестала працаваць. Я думаю, что справа у тем самым у контроллеры, потому что раней контроллер, ну таки, я спадзяюсь сюда больше, что у контроллера. Справа в том, что вот эта калямчика, она заўсёды загаралася, зараз не гарыць. Я браў адвертку індыкатор, ну, гэта, вядома, не яна. Я правяраў, што атрымліваецца фаза заходзіць, потым показвае, што ток заходзіць у падлогу і ток выходзіць з падлогі, але пры гэтым не грэе. І у мяне ёсць думкі, што зламалася вось гэта круцёлка. Што яно круціць, то бок яно ўключаецца, але яно... Так, Іруся. Яно уключаецца, але, магчыма, яно там недзе нешта падламалася ці заклініла і проста на нізкай тэмпературы. То бок ток праходзіць, хутчэй за ўсё падлога як бы працуе, яна награецца, але яна награецца вельмі мала, і я нават гэтага не магу адчуць. Таму, ну, я зняў, я хацеў разабраць, вось, але яно літое, ды нават калі б я падумаў, ну, разабраў бы я, і што бы атрымалася. Калі б я разабраў. Я все равно нічого бы не змог адрамантаваць. Так што заказалі новы. Я пакуль падлогу уже не дакладаю, тут засталося. Невядома. Один рад застаўся, і я тады... Ну, я пакінуў для того, каб можна было вось правадочак, каб можна было памацаць і паглядзець, награецца ці не. Ну і я вельмі спадзяюся, што гэта ўсё-таки контроллер, а не я нешта неправильно зрабіў, і калі яно ўжо залітае і не будзе працаваць, ну, значит, я просто заліў кавалак падлогі. Так? Ну што ты, будеш рамантаваць контроллер Бубкіна? Ну, рамантуй. У адным з відэа мы казалі, што мы глядзелі на гэту сцяну, глядзелі ўсё нешта нам не падабалася, і вось Катя псіханула і наматлялі мы у краме фарбы пад колер нібы бежавы. Гэта ўжо другі слой, белыя плямы, гэта тынкоўка. Для того, каб параўняць, каб яна была больш-менш роўненькая, будзе яшчэ слой мінімум, напэўна, 1-2, я не ведаю. Ну, это Катя ўсё тут выраўнівае. Это чисто яе проект. Вось. Я вам скажу так, што цяпер сцяна сапраўды глядзіцца лепш. Тут малавата месца, каб я развярнуўся, вам усё добра паказаў, але яна нібы пачала выглядаць як сцяна. Відаеце, дагэтуль усе гэтыя цэгла, яна вельмі шмат прыцягвала да сябе ўвагі, яна была цёмная, яна была нейкая такая ўся, ну, не ведаю, можа нават неахайная. Зараз яно вось хоць з гэтымі плямамі, канешне, не супер бачна, але ну, яно больш будзе як сцяна. Як бачна, што як кухні, нейкі кавалак нармальны. І, ну, мне падабаецца. Вось яно так будзе. Там ужо, напэўна, ўжо ў наступным відэа. Мы уже пакрысе рыхтуемся нейкія рабіць электрычнасць, тут цягаць правады, пасля правадоў ужо будуць плінтусы, тут мы будзем рабіць там нейкія кантовачкі драўляныя, все, думаю, варыянты прыглядаем, так што будзем яшчэ, конечно, разбірацца. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што даглядзелі гэта відэа да канца. У гэтым выпуску мы, ну, не той, каб супер нешта шмат чаго нарабілі, былі занятыя такімі рознымі дробнымі справамі, што у нас па планах. Дачакаючы прыедзе контроллер, я тады спадзяюся дакласці падлогу. Катя даробіць сцяну. І што мы там будзем? Ну і далей, казаў, плінтусы, будзем это ўсё дарабляць нейкую да прыгажосць даводзіць. На хвіліначку збянтэжыўся, што за чалавек з мячом у іконцы, і толькі зараз
зараз побачив, тільки, ну, типу, не одразу зрозумів. Все, дякую вялікі, що доглядели до конца. Ну і, вядома ж, чекаем вас у наступных наших відео. Ой, кайф, як заўсёды вайб. Да, вот тыя, хто зараз з намі паглядзеў відос Рудзі, абавязкова заўтра, калі ён яго дропне на YouTube, зайдзіце, напішыце камент, скажыце, што Машнінскі спіраціў зноў яго кантэнт і глядзеў на стрыме. Вось, ну, але на самой справе абавязкова паставце лайк. Трэба падтрымліваць. І хто не падпісаны яшчэ на Patreon, абавязкова падпісвайцеся на яго Patreon. Чаму я прасоўваю яго Patreon, а не свой? У мяне няма яшчэ Patreonu, але я нешта нібыта хуйню нейкую раблю, не? Вам так не здаецца? Так, ну што, добра, на сёння хопіць тады. Я думаю, што заўтра, калі... Заўтра не, я заўтра ў ДНД гуляю. На тыдні мы яшчэ... Тогда я зараз тут усё паправлю ў сябе, як было. На тыдні мы дакладна яшчэ паспрабуем пазмагацца з беларускім гучаннем Усуна. Пашукаю нейкія парады, можа нейкага будзе... У кагосьці можа будзе нейкі досвед на гэты конт. Калі не, ды не. Просто паспрабуем нейкай музыкі парабіць, паглядзім, што будзе. Справы норм, смажу котлеткі. Ой, я таксама есці хачу, пайду зараз нешта буду смажыць. Вось, вялікі дзякуй усім, хто сёння завітаў да нас. Не разыходзімся, зараз я яшчэ зладжу рэйд да каго-небудзь, таму што трэба знаёміць беларусаў з беларусамі. Ну, вон, здаецца... Што там у Ладзе гуляе? Just Chatting. Вось. Не, гэта фарба. Пачакай, гэта всё, гэта фарба. Я не пра гэта просто. Я не падпісаны я падпісаны на Уладзіка, але я яшчэ ніколі не глядзеў стрымы ягоныя. Ну вось зараз і сходзім, там нейкі Just Chatting, яны ўдвая, стрымы ягоныя. Вось, карацей, ідзем знаёміцца. Там нейкі Just Chatting, яны ўдвая. Дзякуй. Вось, хто не падпісаны на яго, абавязкова падпісвайцеся. Вялікі дзякуй за ўсім, хто сёння ўдзельнічаў. Дзякуй за вашыя парады, асабліва Паладзін, Паладзін і Шалёны зігзаг там каментавалі. Усё, вялікі дзякуй. Працягваем на наступным тыдні. А зараз усім файнай суботы і ідзем рэйдам да магільшчыка, каб ён выказаў табе сваю непавагу да нейрасетак. Ну і мне, вялікі, ну, ён нават сёння зайшоў і напісаў, што нейрасеткі гаўно. Ну, то бок я не ведаю, што яго там пакрыўдзіла так у нейрасетках, але, ну, я з павагай стаўлюся да чужых тэхналагічных заёбаў. Вось, там, ведаеш, там зараз гэтыя амерыканцы з Луны павярнуліся. Ну, вакол Луны зляталі, ты кожны відос, калі адкрываеш у тыктоку з каментамі, там же просто пиздец, які ладзіцца, просто вось гэтыя тэхнічныя... Дарэчы, я зараз нават не буду спойлерыць, бо у мяне зараз у сцэнары ляжыць відос пра нейронкі, я хачу там крышачку паразмаўляць для Ютубу, і там будзе крышачку вось мае цалкам станоўчыя адносіны да вось гэтых тэхна... Як гэта называць? Тэхна-андэграунду, якія вось не прымаюць рух прагрэсу, таму я ўсё выкажу там. А так, ну, магільшчыка, ну, што я магу сказаць? Ну, яго як мастака, здаецца, бянтэжыць тое, што нейронкі, ну, то бок, ты ведаеш, ты калі жывеш, калі ты мастак, малюеш нешта файнае, тут просто тэхналогіі мяняюцца, сусвет мяняецца, канешне, ты будзеш, тыпу, пакрыўджаны неяк гэтым. Але, ну, свет мяняецца, трэба нешта рабіць з сабой, як у першую чаргу. Дзякуй табе, вялікі дзякуй вам, што вы заходзіце, мне вельмі гэта прыемна. Ну, я, напэўна, хвалююся за сваё рамяство. Ну, калі... У мяне будзе вялікі кавалак у відосе, таму абавязкова чакайце. Я спадзяюся, што на цягам 2-3 тыдняў я яго запішу, і там мне будзе цікава вашае меркаванне пачытаць. Вось, усё, ідзем да Ўладзіка. Вялікі дзякуй усім, хто быў. Файнай вам суботы, файнай вам нядзелі. Адпачывайце так, каб наступны тыдзень ахуеў з вас ад таго, як вы адпачылі. Усё, усіх люблю, усіх цалую. Фотоапараты не адмянілі мастакоў. Менавіта так, браце. Там, типа, забирал какие-то. Не гляди на меня, яшчэ меньше было. Ну, я думаю, что там у Винсента было X2. Ну, і ў час Вінсента гэта ўсё яшчэ быў час рэпа. Гэта быў час хіп-хопа.